О, забыл пост написать. Зараз и пост напишем. Так, пост. Треба написать, что гуляем. Так. Так. Вітаю всіх. Я зараз хутенько пост напишу. От тьютери, бо буде зараз трошечки складаності з запуском гульні. Тому я до апошняга моменту сидів налады рабіў. Так. Ёсць. Сёння былі складанасці. Складанасці з запускам самой гульні. Яшчэ ёсць нюансы, але я спадзяюся, ўсё будзе добра. Я літаральна зараз скончыў зусім. Так, я крыху цішэй зраблю для сябе гульню, бо занадта громка. Для тых, хто не ведае, гэта The Sims яшчэ 2000 года, мне падаецца, 2001 нешта каля таго. Вітаю, Арыгана. Былі складанасці. У самы апошні момант яна гульня апынулася, што яна нармальны захоп не робіць у гэтым самым у OBS. Аб'яўку ў тьютары вось літаральна зараз зрабіў, бо я апошнія 30-40 хвілін займаўся наладамі The Sims. У мяне літаральна не было часу, каб адправіць гэтую аб'яўку. Вось яна павінна была ўжо толькі што запосціцца, так? Так, ёсць. Добра. Што з The Sims самым першым? Ёсць нюансы сёння будуць. Першае, я спампоўваў ангельскую версію з ангельскіх, скажем так, крыніц бясплатных, дзе я знайшоў яе ў інтэрнэце. І я разлічваў, што яна будзе на ангельскай. І гульня мяне не падмалвала, таму што ўсё меню на ангельскай, ўсё нармальна, але апынулася, што яна на расейскай. І ў ёй усталяваны расійскі русіфікатар. Вось, ён быў унутры на саміх дысках. Гэтага нішто не падказвала ўвогуле. І ёсць яшчэ нюансы, тым, як яна запушчана. Тэарэтычна я мог бы палепшыць графіку ў ёй, трошачкі, напрыклад, пашырэнне трошачкі лепшэй зрабіць, і паставіць яшчэ дадаткова ёсць фікс, які робіць на шырокі экран. На жаль, я іх не ставіў. Гэта не той, я разлічваў увогуле, я на гэта трошкі ўжо і разлічваў, што будзе прыкладна так, каб было аўтэнтычна. Скажем так, я не вельмі быў падрыхтаваны да старой гульні, якая выкарыстоўвае DirectX 7, каб вы разумелі. Яшчэ ў мяне нешта падваліўся Twitch. Я спадзяюся, стрым яшчэ цячэ. Казаў, што цячэ. Пачакайце-ка. У мяне нешта здарылася. У мяне сёння ўсё не працуе, каб вы разумелі. Усё. У мяне самай раніцы ўсё ідзе не туды. Літаральна ўсё не працуе. Пачынае сціралкі, скончуючы стрымом. Галоўнае, што не працякае. Сціралка амаль працякала. Ось. Добра, ёсць. Ёсць. Усё ў парадку. Выглядае... Мне ўсё яшчэ піша, што нестабільна, у мяне адключыла мяне Твіча на некаторы момант, але паказвае, што стрым ідзе нармальна. Я спадзяюся, ўсё ў парадку. Мяне ж бачна, так? Мяне чуйна. Добра. Што робім? План на сённяшніх сімсаў. Мы зараз робім сям'ю з аднаго чалавека. Гэта буду я. І так як тут версія Unleashed, у ёй павінна быць магчымасць... Вітаю, Вулчара. У ёй павінна быць магчымасць заводзіць жывёл.
Я дадаў узнагароду, пакуль не бярыце, калі ласка, можа нават, заблакаваць яе варта. Ёсць узнагарода «Жадаю быць катом». Мы разбярэмся, як дадаваць катоў у гульню, і кожны, хто жадае быць катом, то я яго магу гэтага чалавека я магу дадаць і назваць, але я не ведаю дакладна. Мэта галоўна завесці шмат каточкаў. Так і будзе, у гэтым і ідэя. Таму жадаючы, калі ласка, пачакайце, я хоць трошачкі разбяруся, нам трэба хоць сям'ю создаць. Вось. Кошт цудоўны, так, я спецыяльна падбіраў. Так. Прозвішча. Давайте так будзе. Налад было, о, які прыгажун, ужо ідэальна. Давайте нешта падобнае, як я выглядаю. Вось прыкладна так я і выглядаю. Не. То у нас яшчэ. Я лічыў, што тут нешта будзе 8 цел. Максімум 10. Але ж, вы глядзіце, колькі іх. Можа, гэта з гэтай поўнай версіі. Во. Ось так прыкладна. Не, якія яшчэ варыянты? Нікель прыкон. Так, зараз абяру нешта. Галоўнае, каб як суценёр не выглядаць. Пакуль што не вельмі атрымліваецца. Я нешта такое... Байкі некай няма. Так, гэта дарослы, светлы колер. Мне падаецца, зараз па кругу пайшлі, не? Дзе музыка? Яна зараз літаральна ў гэтым меню, проста яна адсутнічае тут. Няхай так будзе. Так. Раней было толькі 5 параметраў. Яны трошкі адлюстроўвалі тое, як у сэнсе не выглядаць. Трэба дэманстраваць уласны поспех. Музыка ёсць, але не ў гэтым меню. Чамусьці, я не ведаю. Яна была пры загрузцы, была ў гэтым самым горадзе. Проста літаральна яе тут няма. То бок гэта нічога такога. Добра, бярем такі. Усё. Так, чтобы укинуть. Актыўны. Давайте на сярэдзіну. Не, трохі ніжэй, еш стрімер, вы што? Якое актыўнае? Outgoing. Давайте так. Playful. Так. Nice. Максимально. І там на колькі хопіць? Добра. Поехали. Новых нікога не дадаем. На жаль, я не магу дадаць адразу ўсіх каточкаў. Таму, мне падаецца, у самой гульне трэба будзе. Нельга вяртацца. Ну і добра. Поехали. Трэба засяліць. І куды пераязджаем? Я не ведаю, колькі у нас грошай. Куды нам магчыма ўвогуле трапіць? Это ўсё мы дазволіць сабе можам? Нам бы сябе пракарміць. Ды і там паглядзім. Тут уж людзі жывуць. Ага. Там нейкі вялікі дом. Давайте яго і возьмем, бо нам месца для катоў патрэбна дакладна. Так, тут усё занята. Таксама неблага. Возьму вось гэты. Я не ведаю, што за ён. Трэба как каты. Зараз разбярэмся. Ага. Добра. А чаго адразу некалькім... Усё, вся музыка скончылась. Добра. На паузу адразу ставім. Першае, што робім? Ставім на паузу. Наблизить. Есть худенькие? Так. Вось, можна хутенька набліжацца, аддаляцца. Так, гэта ўсё, што ў нас ёсць. Гэта літаральна пустая хата. І гэта дрэнна, бо у нас ні халеры няма. Будуем калізей, дык каб бы нам грошай хапіла. Добра, я нават глядзеў, які там код. Давайте трошечки сабе грошай дакінем для пачатка. А то мы пакуль раскачаемся. Бесплатная грошай. Sims 1. Угу. Нейкі сайт. Ctrl-Shift-C. Адчыніць кансоль. Добра. І... Дзе яно было?
Это ўсё не патрэбна, не патрэбна. Дзе грошы? Грошы. Дзе музыка яшчэ ўся? Я вось гэтага не разумею. Так. Я не бачу. Не можа быць такога. Rosebud. Так. Rosebud. І яно 1000 нешта там дае. Можна проста сабе 1000 сімулёнаў дадатковы яшчэ варыянт. Чаму Rosebud не працуе? Нейкі сайт незразумела. Дзе вас на пакоі ўсярэдзіне? Гэта хутчэй за ўсё туалет па тыпу. Давайте скапую. Ага, вось так. Вось такім чынам. Лічнік. Гэта колькасць грошай. Так вызначаецца. Нормально, падыдзе, 10 000 ёсць. Гэта ўсярэдзіне тут будзе ванная. Трэба размясціць нам штосьці туды. Дзе музыка? Гульня. Чаму ўсё без гука? Музыка ёсць. Яна не выключана. Няўжо так і было? Мне непрыемна. Так. Дададзім. Толькі ўсяго. Ванная. Дзе прадметы? Вось. Сюды. Разбірацца. О, для питомцаў адразу ўсё есть. Добра. Пакінем як ёсць. Рыбак можам завесці. Это кухня. Вось. Нам хоць які-небудзь шауэр. Хоць які-небудзь туалет. Нам патрэбна кухня. І месца для адпачынку гэта будзе вось тут. Давайте тут у нас завядзем невялічкую кухоньку. Усе музыкі учора яшчэ памёрлі. Я не ведаю. Я баюся проста... Калі здыму з паўзы, я не буду паспяваць за гульнёй. Ну, па тыпу, што адбываецца. Для мяне яшчэ, каб вы разумелі, у мяне ў акенным рэжыме, то бок, і гэта на маім экране, гэта зусім маленькае акенце. Для вас яно яшчэ плюс-мінус. Больш я яго зрабіць не магу, яно проста вось як ёсць. Гэта адзіны варыянт быў, каб працаваў захоп. Ось. Такія вось нечаканыя складанасці, як апынулася. Наступны раз трэба яшчэ раней падрыхтоўвацца і дакладна праверыць перад гэтым захоп. Пакуль бярэм тое, што ёсць. Вось так. Возьмем сабе сінкс. Вось сюды. Каб было дзе што памыць. Нам патрэбна яшчэ халадос. А то як мы? Куды мы для катоў усю ежу будзем... Дзе мы яе будзем трымаць, правильно? Пакуль што самае таннае набываем. Вось. Будзе дзе пасядзець. Альбо адразу па-царскі будзем. Акно 640 на 480. Добра, што ў мяне не... Так, не, пачакай. Не выходзім пакуль. Як цябе разгарнуць? Проста цягнуць. Даволі зручна. І яшчэ трэба месца, дзе будзем спаць. Самы мінімум пакуль што з яго і пачнем. Я памятаю гэтую краваць, гэты ложак. Давайте хоць штосьці лепей. Вось, будзе трон. Не, давайте, ось, усё, адразу. Не, вось так. Мы же гэта, вы Цезар? Добра, ёсць. Адна чацвёрта экрана меней, прыкладна меней. То бок яно зусім маленькае. Колеру ж я змяніць не магу, так? Рэгана, калі я не... Зараз да цябе пытанне. Калі я не блытаю, ці ў цябе сёння дзень народзінаў? З днём нараджэння цябе, віншую цябе. Жадаю ўсяго найлепшага. І каб у цябе была свая велізарная хата са шматкаточкамі. Так, у нас ёсць самы мінімум. На жаль, музыкі няма, я не разумею чаму. Павінна быць. Яна калі не атрымаецца, зараз захаваюся, можа, і запашу гульню па новай.
Можна падказы пакуль калі не ўбачыш? Пакуль нармальна. Мне ў прынцыпе ўсё, ну я магу арыентавацца. Адзінае, што вось мне прыходзіцца набліжацца вось да гэтага максімальнага, каб было плюс-мінус зручненька. Так, давайте запускаць. Ты куды пайшоў? Адразу ложак праверыць. Ага. А працу хто знойдзе? Беспрацоўны ты наш. Дзе музыка? Дзе моя музыка? Давайте захаваюся, можа перазапушчу гульню, бо ў самым пачатке яна была. Можа з-за таго, што я табаўся, яна знікла. Давайте яшчэ раз. Ну, гукі ёсць, музыкі няма. Тады атрымліваецца. Табе не падабаецца? Ты ачмурэў? Ты у сэнсе? Ты дагэтуль не меў ніякага ложка. Што табе не падабаецца? Давайте тады нам прыйдзецца набываць зараз нешта з музыкай адразу. Не святло. Электроніка, аўдыё, аўдыёсістэма. Самую за 7000 не набудзем, так? Ну давайте вось гэта. Куды б цябе паставіць так? Ложка ідэальна было бы. Ну, на самым такім, каб не перашкаджала хадзіць. Вось тут. Уключай. Што у нас там ёсць? На Арыхане ўвогуле трымаецца ўвесь беларускі твіч, так што самы галоўны герой усяго. І? Дзе музыка? Я нешта не разумею. Дзе музыка? Гульня? Ты што робіш? Ну цудоўна, мы магчыма зараз тады прыйдзецца выкручвацца. Давайте, калі музыкі ў гульне няма, давайте я можа нейкую хоць пастаўлю сімсавую. Бо блин, гэта ж тут 80% гульні у саундтрэке. Так, гэта ж самае чаго. Так, давайте я хутенька дадам яшчэ нам аўдыё крыніцу. Таму што гэта ж херня поўная. Так. Зараз будзе. Саундтрэк першага Sims. Я спадзяюся, не прыляціць нам. Так. А чаму не 2 разы? Вы бачыце? Два разы нешта пайшоў. Зараз павінна быць нармальна, так? Ёсць. Ці чуйна? Ці ёсць у маладага ўзровень гуку? Ёсць. Справа ў тым, што ён у парадку. То бок вось. Sound Options. Вось яно. Яно было амаль на максімуме. Я нічога не кранаў. Першы Сім, де нам капіраць за музыку Сімса, гэта было б нават цікава. Я не здзіўлюся, бо гульню нельга набыць у Steam, у Steam'е. Steam's Unleashed. З жывёламі ўсім гэтым. Карацей, яе нельга нідзе набыць. То бок, гэта літаральна можа быць праблемай капірайта дзе-небудзь. Тыпу, выйшлі правы нейкія. Дайце паглядзець, гэта саундтрэк на 3 гадзіны, нам павінна хапіць. Ну добра, паехалі. Нешта такога трэка не памятаю. Ну тады можна прадаваць гэтую.
Бо сенсу, калі вона свая музыка ёсць. Ці чуй на яе. Бо я спадзяюся, ніякіх праблем няма. Так, гэта у нас ёсць. У нас няма тэлефона, бо мы жадаем сабе кота атрымаць, так? Нам для гэтага патрэбна. Пакуль што будзе гэта толькі. Як мінімум. Што яшчэ ёсць? Тут яшчэ дадатковага шмат чаго, але мы не за гэтым. Мне, я так разумею, патрэбны тэлефон. Вось тут павесім. Ну туалет. Туалет гэта важна. Пасікай давай. Дзякуй вялікае. Пакой яму не падабаецца. Паглядзіце на яго. Тоже мне Цезар. І гэта, закажы, калі ласка, сервісы. Піца, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Кейтеринг. А дзе кота атрымаць? Дзе жывёлка? Знайсці працу. Як кота завесці? Блин. Это складаней, чым я думаў. Можа, мне трэба паехаць кудысьці? Легіён. Блин. Вось задачка ж. У мяне ж няма другого паверха, няма. Зараз разобрацца асталось толькі як набываць котоў. Блин, давайте я погуглю. Sims першая. Дзе знайсці котоў? Так, можна у пэт-цэнтр з'ездзіць. Ага, усё, зразумеў, добра, пэт-цэнтр, дык пэт-цэнтр. Поехали, вызывай такси. Вызывай свой легион. В даунтаун. 57 миллионов. До холеры. Потребно. Поехали. Суседи, разойдитесь, у меня это... Я за котами поехал. Пофиг на суседей. Где мой кэб? Эй! Где мой Убер? Ты мой Убер? Выглядаешь як не мой Убер. Вось. Это захавая хату, тым становішча, якімі мы яе пакінем. Без праблем. Опа! Тэлепартануліся ў кэб. Мне падабаецца гэтая анімацыя перасоўвання машыны. Так. Дзе пэт-цэнтр? Пляж, тротуар. Я не бачу. Ці я нешта не разумею. Не то. Можна заехать у любы. И потом нешта мне заголосно, почекайте-ка. Это... гэта ўжо гукі самой гульні. Гэта музыка ў самой гульні пайшла. Раптоўна. Там дзе лапка? А дзе лапка? Я, можа, нешта не бачу? Вось гэта? Я не могу сюды. А чаму я не могу сюды? Яно нічога не націскаецца. Ну, на версію меню. Яно ўсё шэрае, но нічога не націскаецца. Ну давайте хоць які. Прыедзем зараз, зарыентуемся, можа. Так. Я зараз агляджу. Стары гарадскі квартал, вілла. Вось. Павінна вось гэта быць. А як мне сюды прыехаць? Тут вось можна набываць жывёлак, я ўпэўнены.
Я что не разумею. А дзе мой? Ён уже вяртаўся? Где ты там? Да і гульня. Спыніся. Так, кэб, не уезжай, мне яшчэ патрэбна. Блин, добра. Можа мне трэба тады сысці вось праз гэтую? Не, гэта працавала ў другі сімса так. А. Red Dead Redemption 2? Не, гэта GTA Vice City. Блин, гэта складана. На вакацыі не, у даунтаун там няма нічога ў даунтауне. Ты ўжо працу пайшоў шукаць? А катоў ты атрымаў? Ну давайте зноў вызовем, можа я нешта не зразумеў. Можа мне трэба на нешта там пагадзіцца было. Я працую. Я працую. Я спрабую здабыць катоў. Коты, вы где? Давайте на вот сейчас поскорим. Мой Uber амаль 8. Так, я ожидаю пойти. Давай, топай. То-то-то-то-то-то. То-то-то-то-то-то. Спроба номер 2. Я апынуўся адразу ў гэтым меню. Я не магу кудысьці перайсці. Яшчэ раз чытаю мануал для ідыотаў. Так, упершыню з'явіліся. Можна знайсці ў пацэнтры ў старым горадзе. Альбо можна знайсці на вуліцы нейкага. Нельга ў стварэнні сям'і, гэта добра. То бок літаральна, але не ўпэўнены, як перасоўвацца па гораду. Гэта вось даунтаун, калі мы жадаем у даунтауну. Это ўсё не тое тады атрымліваецца. Я ўсё ж такі не там. Гэта не праз гэтае, не праз... Ну так, гэта ўсё херня. Вяртаемся назад дадому. Дзе я яшчэ раз яго бачу? Вось он. І ў чым моя праблема? Чаму я не магу просто ўзяць і набыць? Ну, то бок, як мне перасунуць галоўнага персонажа канкрэтна ў тэрыторыю па тыпу як да суседзяў? Вітаю, багем. У нас самае складанае. Гэта неяк атрымаць сабе катоў. Вось у гэтым месцы, але мой персонаж не жадае сюды ісці. Зноў. Пробуем гуня. Вось ён прыехаў. Што я павінен зрабіць? Гуня. Я твоих намёкаў не разумею. Мы не можем знайсці катушка, у нас праблема. Літаральна. То бок, калі паглядзець на горад, вось калі аддаляемся, вось оно месца, куды нам патрэбна трапіць. Вось сюды. Мы знаходзімся вось тут. Мы можам набыць... Як сюды трапіць? Пум-пум-пум. Я зараз нават падказкі, якія мне гаворацца, яны не дапамагаюць. Ты спыніць гуня. Не, праз таксі мы туды не трапім. Паліцыю можна патэлефанаваць. Паліцыя, дзе мае каты? О, чыпсікі є. А піва там є? Добра. Блин, я жадаю гэта. Як мне выбрацца з гэтага чысцілішча? Як мне трапіць? Выпусціце мяне адсюль. Можа, я нешта тут павінен націснуць, не? Ну, гэта выйсці зусім.
Што дакладна? Даехаць туды можна на таксі. Вы бачылі, як што з таксі? Там можна вызваць таксі, альбо каб паехаць у цэнтр горада, у старым горадзе. Зараз для мяне, як для ідыёта, яшчэ раз. Я зараз усе грошы толькі на таксі згублю. Пусціце мяне. Таксіст такі, не, дык я ж катаўся туды-сюды. Банану. Я згодны. Поўны банану. Пусціце мяне. Так, зараз я музыку включу. Где там мой? Катіся сюды. Кэб. О, телепортнувся. Тюльсы. Угу. Ну и где ты там ходишь? Топай, топай. Цезар. Так. Идем по парадку. Притулок нейкі. А? Давайте. Ну, по типу притулок, але ж я не думаю, что гэта для котов. Не, гэта не яно. Это кафе. Тут ось адзінае з жывёл, гэта акварыум. Больш напружаны. Так, гэта ж яшчэ успомніце, як тут ўсё працуе. И на самом Sky отправляется 500. Никуда ты не поедешь, таксист. Довези меня куда мне потребно. У іншае месца давай. Забирай нас. Забирай меня хутчэй. Адвозі мяне да притулку. Я перачытаў ужо там все назвы. Там няма гэтак сама. Для ракі на перакрыжаванне. Добра. Мы зараз тут будем пакуль чакаць кэба, абассымся. Мапу горада цягаць? Не. Мне падаецца, не. Я зараз яшчэ паспрабую, але не нагадваю. Дзе там кэб? На скрыжаванні каля ракі ёсць парк, ёсць вось гэты пляж, тротуар Баррета. Не так выглядае. Ну вось мяне бянтэжыць гэта. Давайте, ведаеце, што можа зараз вяртаемся да хаты. Зараз я хуценька хоп. І можа быць, мне патрэбны іншы раён. Даунтаун. Тут ёсць проста магчымасць пераключацца. Можа тут розныя даунтауны будуць. Не, гэтыя даунтауны выглядаюць аднолькава. Што, мяне падманулі? Ой, ён... Так, чакай. Вяртаюся. Я там же сама, дзе і быў. Даунтаун. Вось я тут. На гэтай мапе ты маеш на увазе раёна. Вось гэта. Рай домашніх жывотных. Так. Але зараз самае складанае пытанне. Як туды трапіць? Як мне туды... Вось яно. Вось я на яго навёл. Моя праблема ў тым... У вас мышкі не бачныя? Дакладна, у вас мышы маю не бачна. Дайце-ка. Я, можа, нешта зраблю. Где у нас? Захоп. Вось. Зараз пачаць бачыць мой курсор. Вось. Вось яно. Вось гэты будыначак. Але ж я ў яго трапіць не магу. Бо, ну, неяк можна.
Моя праблема ў тым, што я не ўпэўнены. Мне кэбам сюды не адпраўляюць. Мяне адпраўляюць адразу да гэтага. Я магу? Мне па тыпу выехаць? Што я павінен рабіць? У даунтаун ён мяне пытае. Так, але ён мяне адпраўляе тады вось на гэтую мапу. Так. У мяне два варыянта там абраць. Альбо на вакацыі паехаць, альбо... Так, я там будзе другие музыку цішэй зрабіць. Бо як то не хапае, то... Ну вось, я ў хаце зараз. Так. Калі я ў хаце, я магу спытаць па тыпу, вось зараз давайте зробім тое, што я рабіў. Чаго я панікую. Так. Нават я не магу... Што, я не магу у даунтаун ужо атрымаць? Што задзяўбаў усіх там? Вось, у мяне два варыянта. Нагамі, мне падаецца, нагамі толькі, ну, тут не спрацавала зараз, калі я паспрабаваў, але нагамі, мне падаецца, толькі з другой часткі дадалі. Я каля краёў мапы націскаю, нічога такога няма. Суседзі нават ужо дышлі ад мяне, вырашылі, што нейкі это вар'ят. Служба таксі на мяне ўжо забіла. Так, няхай хоць трошачкі адпачне, а мы зараз павырашаем. Дык вось, якая справа? Калі я абіраю таксі, то мяне адпраўляе альбо на вакацыі, на ўвогуле там трэцюю мапу нейкую, альбо ў даунтаун. Дауntауне каточкаў няма. Не вызывай. Зноў чыпсікі. Ну, неблага. З раніцы ўвечары чыпсікі і ўсё. Навошта нам нешта яшчэ? Працаваць-то не патрэбна. Так. Можа, мне машына свая патрэбна? Ці ёсць такая магчымасць? Электроніка. Дадаткова. Не, гэта ўсё. Не, машына, мне падаецца, дадалі толькі пазней. Правильно? Не можа быць такого, каб яна тут была. Задлік мне не падабаецца. Што будзе, калі на пытанне клікнуць? Блін, ён дзесьці знік, мне падаецца. Няма яго ўжо. Знік. Можа, беспрацоўна не дазволяць каточкаў мець? Ну, магчыма. О, глядзіце, смецце развёў. Напраўду, блін, ты што робіш? Мяне няма куды прыбіраць. Так. Давайте адразу сметніцу. Жадаў бы я сабе такую. Яе трэба асабіста ставіць. Так, зараз мы гэта выправім. Вось ты. Пойдзеш адсюль. Зараз сметніцу аўтаматычную. Высокія тэхналогіі. Ён там алей каточак. Мы там можам атрымаць катоў, якія па вуліцы будуць шастаць. Мы можам з імі пасябраваць, і ўсё будзе ў парадку. Як? Я з табой згодны. Прыбірай за сабой. Што б такое зрабіць? Дык вось, калі я не змагу сысці, можа тут ёсць нейкая магчымасць. Нешта нічога такога не бачу. Это не пасудніца. Калі б была пасудніца, ён бы сюды смецце не скідваў. Пасудніца ёсць іншая, там можна быць таксама. Не, суседзям, каму ты з суседзяў патэлефануеш? Ты нікога не ведаеш тут. Блін. Неяк раптоўна складана. Я ўсё яшчэ жадаю набыць катошкаў. Я не супакоюся. Пакуль мы сёння нікуды ніхто не расходзіцца, пакуль мы катоў не атрымаем. Вонкі выйсці. Давай, вось. Пераходзім, захаваліся. Вось. Я магу перайсці вось на гэтую... на гэта самае... у гэты будынак. Але я быццам бы яго кантралюю. Мне адключана тут сям'я альбо што-небудзь. Можна будаваць вось гэта ўсё. Але ж я не ведаю, як перасунуць сюды свайго персанажа ў гэтае месца. Канкрэтна ў ім я дакладна павінен мець магчымасць... Зараз музыка пачалася ўнутры гульні. Вось, тут дакладна ёсць жывёлы. І хутчэй за ўсё я магу тут ката атрымаць. Вось толькі як мне тут апынуцца сваім персанажам. І кэб сюды мяне не прывезе. З
дому выйсці. Давай вертаемся. Что там у нас такое? А, приготовать ежу ему нема. Где? Ну, блин, знаешь, проблемы себе придумываю. Ну, давай яшчэ. Яшчэ і гэта табе патрэбна. Ух ты ж. Всё ему патрэбна. Няхай вось такая. Все грошы мои потратишь. Ось, мы ў хаце. З хаты сысці, напрыклад, на край экрана не працуе. Па тыпу, як было ў другіх сімсах. Мне патрэбна, падаецца, загугліць, як выйсці з хаты. Так, ты тут выжывай неяк. Не памры толькі, добра? Цэзар, не падажжы сябе. Усё спаліць. Так, зноў музыку включу. Працягваю шукаць у інтэрнэце. Як пакінуць хату? Гэта чацвёртая сімсія. Не, гэта не пераязджаць. Націснуць на дзверы? Нічого сабе. Дзверы, калі ласка, не знікайце. Зараз я рэжым пераключу, каб дзверы не знікалі. Вось яны. І няма ніякіх дзеянняў з дзвярыма. Трэба гэты участак зрабіць грамадскім? Што? Давайте захаваемся. А як яго зрабіць? А тыпу тут? Ну ладно, хуёво. Блин, зноў музыка раптоўна пачынаецца. Так. Я яшчэ музыку ў гульне. А давайте, можа, я музыку ў гульне выключу ўвогуле, яна мне не дапамагае толькі. Вельмі старога форма. Угу. Можа, мне трэба лепей проста ў іншую тэрыторыю засяліцца? Ну, тут гэта ўсё дадаць. По тыпу... Ну, давайте, можа, пакінем яшчэ раз. Можа, праз гэтую менюшку неяк? Evict or rezone. Что это такое? Вось, знайшоў. Вось. Oh, until it has been bulldozed. Не, ты знесеш яго. Что за халера? Мне не падабаецца. Ён знесе гэтую тэрыторыю. Але ж зноў, глядзі, якая справа. Калі я знясу, ну, то бок, калі я нават перанясу, вось ёсць, навокал ёсць нейкія тэрыторыі. Ен residential, яго можна набыць. Блин, давайте поэкспериментуем на той локації, на якой ми не керуємо, бо мне падаецца, її знесе просто нахрен. Вось тут. Гэта другі по типу регіон, як ёсць. Так. Робім ком'юніті. Он говорить, що ўсё знесе. Бах, мінус. Зараз он ком'юніті. Але ж тут ні халеры няма, то бок яго літаральна трэба пабудаваць зноўку. Это ж жесть. Дякую, Багема, на Сайберію. Гэта ты пра першую, так? Ой, я музычку. Послухайте. Так, меня надо перебивать трошечки. Так, Галя Адмена, что там? Так, іду зноўку. Не жадаю нічого захоўваць. Вяртайце мяне да маёй тэрыторыі, дзе я не знес цэлы будынак з жывёламі. Блин.
Гэта вельмі нечакана. Я не думаў, што гэта будзе праблемай. А нават калі яна з'яўляецца кам'юніці, як мне ў яе уехаць? Бо мне падаецца прасцей стварыць зноўку сям'ю і пераехаць, напрыклад, у трэці рэгіён. Напрыклад, тут. Але ён зноў не гэты. Не кам'юніці. Не грамадскі. Задачка. А, у меня уже идеи скончиваются. Переехать одразу у притулок. А у притулок мне потрібно... Это на сур'ёзном? То тільки такий варіант? Бо я б ожидав собі свою хату мати. І я не упевнений, що у притулку я змогу... Мені ж треба набити кота, каб я додав усю сім'ю. Там же просто не буде нікого, коли я його набуду. Ну, в эту територію. Коли поглядите її, там ось є амаль все, що у мене є. Это не серйозно. Дякую велике. Я вже літерально перебираю варіанти. Бессенсово отрымливается. Вось, я памятаю, что у меня были коты. Самае складанае гэта нават калі ён стане грамадскім месцам. Як мне туды прыйсці? Вось сур'ёзна, усяк я туды магу трапіць. Бо калі я знаходжуся вось тут, я не кірую сваім чалавекам, то бок я без яго. Я тэхнічна магу вось да гэтак пераключыцца да гэтай сям'і і зараз кіраваць імі. Ну, то бок гэта ж не прывязана. А, можа на яго клікнуць. Давай паглядзім. Мне падаецца, гэта быў прыкладаць друг часткі. Сістэма дапамогі. Гэта актыўны персанаж. Не магу нічога рабіць. Не, няма нічога. Не, нічога няма зусім. Ту-ту-ту. Вось. Питомцы тут есть? Жывёлкі. Не бачу. Ты дрэнна чытаеш. Не перашкаджай. Кота ідзі шукай. Займаецца ён тут. Паказвае, які ён разумны. А дзе тут чытаць можа. Блин. Літерально моя думка. Цвярджае. А калі сысці... Гэта зачыніць усю гуню. Так, это зачыніла усю гуню. Геніальна. Зараз пачакайце. Вяртаюся. Набываць праз тэлефон. Ну давай яшчэ раз паглядзім. Сервісы, піца, пакаёўка, гэты гарденер, які за якім гарден за садам, садоўнік, агонь, ремонт, паліцыя, кейтеринг. Это же не слово кот, кейтеры. Давай, зараз кота приведут. Там такі чалавека набываць можна. Блин. Ну, мы ж гэта у Рыме. Блин, у нас что? У нас светла нема у хаце? Не, ёсць, нейкая ёсць. Давай. Что там? Я спадзяюся, кейтеринг это от слова кот. Не, дякую. Это не ён. Это не кот. Шкада. Ну, блин. Давайте просто вот ну, под эту будку поставим яшчэ, можа неяк это прывабіць собаку вулічную. Блин. Што рабіць? Вітаю, Сэнвелл. У нас проблема. Мы зараз не можем ніяк пакінуць свою хату, каб пайсці набыць кота. Зараз буду читать форумы. Дык на таксі ўжо накатаўся ўжо купіць. Там же на таксі ёсць толькі гэты варыянт у даунтаун.
Відеогайд аб тым, як набываць катоў. Зараз. О, каб вы разумелі, у чэла ў гайдзе ёсць магчымасць паехаць не ў гэта самае. Карацей, літаральна тэлефон, але ёсць магчымасць паехаць у горад. Так, Explore All Town. Гэта пра тое, што вы гаварылі, але ў мяне такой опцыі няма чамусьці. Можа мне нейкі туторыял патрэбна скончыць? Вось глядзіце. Я літаральна зараз паглядзеў гайд, і вось тут яшчэ ёсць варыянты, і тут іх больш. У мяне толькі 2. Іх там штук 6 было. У іх літаральна нават той же самы тэлефон, і толькі прыехалі ў хату. Давайте паспробуем новую, просто по приколдесу. Возьмем іншую сям'ю нейкую зараз. Вы не паладзін. Вы не грамадзянін. Так, вось нейкі горад, номер 4. Я не ведаю. Тут ёсць нейкая... Тут вось ёсць нейкая старая ледзі з шмат каточкамі. Альбо не старая ледзі, я не бачу. Нейкая ледзі. Вось. За яе. Old Town Shuttle. Old Town Witchers, бла-бла-бла. Патэлефануйце, вы атрымаеце. Ну, гэта вось літаральна яно і тое, што патрэбна. У цябе тэлефон ёсць? У яе нават няма. Я нешта, можа, раблю не так? Можа, з маёй версіяй нешта не тое з гульнёй? Ну, то бок там літаральна ёсць опцыя. Аўтобус. Угу. Дык не, так у гайдзе літаральна чалавек бярэ і проста з тэлефона вызывае. Мо трэба пазнаёміцца з імі. Давайте некаторы час пажывем яшчэ. Можа, працу знойдзем. Можа, толькі тады яно і з'явіцца, я не ўпэўнены. Так, у тебе ўсё дрэнна з гатоўкай, так? Давай хоць табе святло дададзем, а тут ты ні халяры не бачыш. Давайте вось. Вось, нешта хоць бачыць будзе, пакуль гатую. Я ўжо стаміўся, з гэтымі паходамі за катамі. Ну, тут павінна заявіцца проста go to Old Town, па тыпу, у стары горад. Канкрэтна гэтая опцыя. Зараз можна сабе яшчэ працу нейкую знойдзем. Пасля таго, як паспім, можна паскорыцца нават. Так, добра. Ну, няхай займаецца сваімі справамі. В першую чаргу, бо параметры ўсе проста унізе. Можа, табе нейкі прыкалдэс яшчэ набыць? Может, літаральна палавіна хаты грошай за хату, гэта вось гэтае ложак. Опа, там енот, мне падаецца там енот. Гуня, это енот? Эль бандито. Не, ты пачакай, а чаму нельга сабе ўзяць? Я жадаю. Давай сюды, енота. Я не жадаю адпуджваць. Што робіш, гуня? Я ўсіх жывёл тут забяру. Я жадаю, няма такой опцыі. Браць енота. Ёсць варыянт толькі напужаць яго. Эль бандито. Там нешта пахне ўжо. А гэта мухі на чым? А, вадой бы паліць. Чым ты займаешься? А, ты чуеш, як эль бандіта крадзе нашае смецце. Дык што, гэта ж... Ужо не наша праблема. Так, паперку ён чытаем. Давай-ка ты...
Пакінь, пакладзі, дзе ўзяў. Ты не на падлозе яго ўзяў. Безнадзейны. Знайдзі сабе працу, а? Можа, мне літаральна, я зараз прапусціў той момант, што мне трэба было пазнаёміцца з мясцовымі. Толькі тады яно адчыняецца. Можа. Не. Мы не будзем крыміналам. У нас адзін крымінальны гэты ўжо ўсё смецце скраў. Ну, хоць прыбяры за сабою. Свіння. Вось тут я не разумею, чаму мухі б'юцца. Ну, пайшоў паляваць. Нават усё пайшоў паляваць. І смецце, падаецца, ўжо знікла. Я вось што жадаю, гэта... Блін, можа я реально запарол тым, што паехаў адразу ў горад. Не пазнаёмся з мясцовымі. Дайце, можа, пакуль ён там адпачывае. Зараз на яго камеру прычаплю, а зараз пахудненька пашукаю. Чаму пауза? А ну не спыняйся. Як толькі я табаюся, ён адразу выключаю. Ну, добра. And see old town option. 71. Человек, это же проблема. Цікавая версія ёсць. Не, это не оно. Давайте перапачнем. Можна з'ехаць з хаты? І... Не упомню, як з'ехаць з хаты нават. Добра, што не мы такія. Вось чалавек гаворыць, што ў яго... Некаторы гавораць, што гэта толькі проста бывае абмежаванне, ты можаш паехаць кудысьці раз у дзень. Але ж мы туды не ездзілі. Старыя формы. Блин, дзіўна. Блин, дзіўна. Мне пытаецца, трэба будзе рабіць зноўку. Так, не, мне падаецца, калі ў старой ледзі, давайте пераключымся просто літаральна для тэста. На ледзі пераключымся, альбо на нейкую іншую сям'ю. У нас тут жывыя ёсць. Людзі, хто-небудзь. Вось тут сям'я ёсць. Давайте трошечки за іх просто пасядзім. Бобу Бетті. Пачакаем за іх, бо можа да іх прыйдуць суседзі і адчыніцца такая ж самая опцыя. У вас ёсць телефон? Ёсць телефон. Вось, няма тое ж самае, няма такого варыянту. Можа, яна з'яўляецца праз некаторы час. Альбо нешта не так з этой версіяй. Бо калі не, то нам прыйдзецца просто спадзявацца, што каты самі прыйдуць да нас. Дадзім ім просто пажыць. Опа, суседзі да іх прыйшлі. Вось зараз мне гэта цікавіць. Гэты варыянт. Сустрэні, калі ласка.
Чамусьці мне не ведаю чаму, у меня такое адчуванне, што можа гэта неяк уплывае. Я нічога такого не з'явілася. Абзда. Это ж Руди. Дакладна. Ну, мне шкада, але мне падаецца, у нас няма ніякіх шансаў з гэтымі самымі. Мне занадта громка. Мне шкада, але падаецца, нічога мы з катамі не зробім. Я напружуся, як зразумець, што рабіць з катамі, але мне падаецца, гэта баг. Ну, то бок, мне трэба альбо пераўсталяваць гульню, альбо яшчэ што-небудзь шукаць, можа, нейкую яшчэ іншую версію. Вось, бо гэтая версія, яна змяшаная. Яна на ангельскам была. Яна, ну, па тыпу, усё было, там не было рускага, і я не ведаю, адкуль гэты рускі, вось толькі на гэтых варыянтах і сям'ях вылез. Магчыма, гэта нейкі рыбак яшчэ стары-стары. Я знайшоў нават відэа на ютубе, але відэа на ютубе, каб вы разумелі, чалавек просто засяляецца ў хату, просто ставіць там телефон, націскае тут і едзе адразу ў Old Town. Усё, там нічога няма больш. Гэта план Арыгана. Трэба... Каб я мог да яе проста прыйсці на гэтай бабці. Ну добра, тады працягваем як ёсць, бо я не вельмі магу на гэта зараз паўплываць, мне прыйдзецца, ну, проколпаемся ўвесь стрым. Мы ўжо, ў прынцыпе, гадзіну калпаемся з катамі. Тады змена плана. Што мы, кар'ерыстам будзем? Станем самым вядомым першым чалавекам, які трапіць проста ўсю газетку нам дадуць новую сённяшнюю прывязуць, і мы здагадаемся, кім мы будзем сур'ёзна. Калі бабця прыйдзе, так калі ласка, а я ж не магу, але магу. Зараз паспрабуем патэлефанаваць. Мы нікога не ведаем, нашая праблема. Халяра. Мы нешта прыдумаем. Калі з'явіцца кот зайдзе на нашу тэрыторыю, то першае, што мы зробім, гэта зловім кота і пасадзім сабе ў хату. Галоўнае толькі не прапусціць кота. Мы аддалю трошки камеру. О, зноў суседзі ідуць. Толькі гэта не... У вас катоў няма. Можете сыходзіць. Вы тут толькі час марнуеце. Спыняйся гатаваць. Яны паглядзяць на твоё смецце і самі сыйдуць. Так, сацыялізуйся, потым працу знойдзеш. Вельмі цікавае плаванне. Худу. Згодны. Я ўжо ўсё набыў для катоў. Блін, а вось... Я не ведаю, як у новых частках было бы круто, каб тут просто, ну, по типу, одно месца, дзе падрапаць ёсць, а было бы круто, калі быў цэлы там замак для катоў. Да маленькай дзяўчыны толькі знаёміцца недзе, да якой? На мяне тут паліцыю адразу FBI open up, вось гэта пачнецца. Ты з мортамерам павіншуй? Ой, павіншуй. Павітайся, можа, не? Не ведаю. Ну нічога, за яго жонка будем размаўляць. Так, паматаем час. Яны тут доўга размаўляюць. Ну, вот яшчэ ты гэта не дадаваў. А калі што, стул толькі адзін. Што ў гадзезе? Гавары. Мне трэба ведаць. Давайте яшчэ адзін стул набудзем, бо неяк несур'ёзна. Ось так. Дык яна сама прыйшла і пасядзілася ў маёй хаце. Што мне зрабіць? Туалеты засагнаць? Мы ўвогуле цэлімся ў любую пару, у якіх ёсць жывёлкі.
Усё ідзе не па плану. Та не, у меня ўвогуле ідзе не па плану. Каб вы разумелі, у мяне нейкая праблема была са сціралкай, зараз падаецца ўжо ўсё ў парадку, але магчыма, халера яго ведае, караць. Прыйшлося яе спыняць падчас спрання. Па працы яшчэ прыкладна такая ж халера, нешта ўсё не працуе, стрым я запускаў па 40 хвілін. Ну нічога, зато я газетку чытаем зараз. Мне патрэбна ў прыбіральню? Не, гэта чырвоная, гэта пазітыўна, гэта значыць, што ўсё добра. Я разбіраюсь. Было б цікава, калі б яна пашла есці ежу ў туалет. Мяне цікавіць, зараз колькі? То бок, як гэта выглядае? Яна прыйшла са сваім мужам да суседзяў, засталася, а муж сышоў такі. Не толькі проста сышоў, а па тыпу, ну, са мной не павіталіся, ну і халера з ім, я пайду па сваіх справах. А мы зараз для яе выразна чытаем газету сённяшнюю. Ён то бок увечары яе проста забярэ, так? Яна вельмі жадае з намі паразмаўляць, а мы такія, не, мы будзем чытаць газету. Мы тут заснем зараз. Пусці яго, калі ласка, спаць. Альбо, не, у туалет. Ён жа зараз абасцыцца, адпусці яго. Развітайся. Давай, пачакай-ка, можна... Блин, мне трэба пайсці... Ідзі, калі ласка. Он зараз у туалет не паспее. Ага. Ну, у прынцыпе, яны так доўга з ёй размаўлялі, што ён літаральна вырубіўся на падлозе у кухні. Окей. Сярод смецця. Неблагі пачатак. Не памыла талерку. Больш за тое, тут талерка на падлозе ляжыць. Ён яшчэ не абассаўся. Вось будзе радасці з раніцы. Чакаем раніцы, калі ён пачне. А вось зараз абассаўся. Хопіць быць незадаволеным. Сам разбірайся з гэтым. Ну всё, тут памойся. Скунс. Ага. Где он? Тест-контрол. Я ожидаю себе скунса завести. Где он? Где? А я его не бачу. Він подівся. І? У сметниці? Нема його у сметниці. Ну, може ён не там, але я взаємодейничати не можу. Мар любой дзяўчыны уснуў на падлозе ды абассаўся. Не, я памятаю, розніца паміж першай і другой Sims гіганцкая. Гэта, блин, настолькі розныя гульні. У асабістасці, самае крутое, што было дададзена ў другой частцы, гэта тое, што два персонажа могуць ісці адзін да аднаго і размінуцца ў адным квадраце. Вось гэта было проста ачмурэнна. Я ахрэнеў, калі гэта побачыў. Так, ну тут гатаваў малайчына. Прыбяры, калі ласка, гэта ўсё. Дзякуй вялікі. Гэта яшчэ таксама. Дадзім яму пачуваць. Што ты смецце паўсюль кідаеш? Так жыве. Нейк выйшаў тут, абышоў. Чалавеча.
Так, дайте хвилиночку. Ага, ну все добре. У меня не то отчинилось зараз. Из-за того, что мое маленькое окенце я раптовно не то натиснул. Так, адзінае, чым ён займаецца зараз большую частку часу, гэта гатуе і сцыць. Трэба нешта рабіць з гэтым. Не, ваши соус-лайки, вы спрабавалі калі-небудзь завесці кота ў першых сімсах. Дык вось, хутчэй за ўсё, гэта нейкі баг. То бок ён павінен... Музыка сапраўды прыгожая, я там уключыў. Гэта калі што, мне прыйшлося паставіць саундтрэк на ютубе. Бо чамусьці ў гульне яна не праігрываецца. Музыка ачмурэнная. Як у першай, так і ў другой частцы. Я в асноўным гэтай гульні па саундтрэку і памятаю. Ну ўсё, нарэшце ён пойдзе і адпачне нармальна як чалавек. Не на падлозе спаць. Пакаёўку наймём, а у нас грошы... Мы ж не працоўныя. Трэба яму нейку прыдумаць рэч, каб ён было чым заняцца, бо ён хернёй страдае ўвесь час. Ну, па тыпу як адпачыць, адпачынак нейкі. Телевізор, камп'ютар. Стримером можна тут быць, не? Давайте хоць. Во, ідэальна. Не займае шмат месца, такая мінімальная гульня, там яшчэ, хутчэй за ўсё, можна ў Warhammer гуляць на ім. Бо яму нешта не весела зусім. Так. Пасля туалета, калі ласка, знайдзі працу, давай паглядзім, што там ёсць увогуле. Яму жахі сніліся. Яму снілася, як ён не мог даехаць да суседняга... Ага, занадта дэпрэсіўны, каб шукаць працу. Окей. Ён не мог знайсці кота, вось таму і праблемы. Не, мне падаецца, на жаль, не. Усё гэта не ў камплекце. Ну, хоць штосьці яго радуе. Смех. Такі трохі маніякальны. Ну, ў прынцыпе, як ва ўсіх гульцоў Warhammer, правильно? Гэта забаўка, гэта поезд і, хутчэй за ўсё, яшчэ платформа для гульні ў Warhammer. А яе, мне падаецца, амаль ніхто не купляў. Яна дае шмат, не шмат гэтых самых. Вось, літаральна, яна каштуе не шмат, але яна шчасце дае не той, каб шмат. То бок яна займае да халеры месца, і гэта амаль бессэнсоўная хрень. Таму прасцей проста камп'ютар набыць, і тое будзе более карысна. Так, ты хоць трошки задаволены зараз? Мы зможам сёння паспрабаваць знайсці працу? У нас грошыкі скончваюцца. Кота ў крэдыт набываць гэта такое сабе. Спальнікі ж мне пытаецца. Я не памятаю. Дзесьці было... Так, это адносіны. Вось наш досвед. Толькі я не памятаю, хутчэй за ўсё, калі проста гатуеш, ты не навучышся нічаму. Табе патрэбна літаральна чытаць кнігі на гэтую тэму, так? Вось. Калі такая справа, то нам трэба набыць такое. Вось, не. Это не тое, гэта не кнігі, вось. Вось так. Як?
Яму памыцца? Не, гэта я гавару, чырвоненькі зараз вяртаемся вось. Чырвонае гэта нармальна, гэта ўсё добра. Як? У нас там яшчэ смецце, які там Эль Бандито вырыў на сметніцы. Ну што, настрою хапае? Будзем шукаць працу. Ну, хоць трошачкі. 97 мільёнаў у дзень. А ты праца асістэнта, я так разумею. 5 гадзін працоўных. Не будем брать для разым. Лепей будем гулять у Вархаммера. І яшчэ на апошнія грошы набудзем дзе пераапрануцца, а то шо мы як не чалавек. Ось ты. Будзе дзе пераапрануцца. Так, можна ж? Усё яшчэ опцыя у стары горад ездзіць не з'явілася. Ну што, чакаем наступнай паперы, бо грошы хутка скончацца. Тут кнігу пачытаю, хоць чымсьці карысным займаецца. Грошыкі на ежу усю сойдуць. З бабцей трошечки складана, яна не прыходзіць. Хутчэй за ўсё, і проста складана да нас дайсці. Раз он пачне, паспрабуем патэлефанаваць суседзям, можа мы хоць пра кагосьці даведаліся. О, Мортимер. У сэнсе не маю. Пачынайся. Давай з Мортимером паразмаўляем. Зараз ён уже один прыйшоў. Куды ён? Што за халера? Он просто ўзяў і сышоў. Прыбег, патэлефанаваў у дзверы, на 10-й раніцы. Морти шукае жонку, так. Прыходзіць такі, я ж яе пакідаў тут. У сэнсе, я прыйшоў праз 4 дні, чаму яна яшчэ не тут. Мы ж так не навучымся гатаваць, так? Давайте павучымся трошечки. О, блин, яна яшчэ не такая, нават не псевдо 3D, я нават забыўся пра крэсеты. Юкамас, сёння зрабіў так сама, як і вчора, але таку галу не дало. Можа, вчора так было праз адвыканне. Ну, калі даўно не піў, то так можа быць. Але ж усё ж такі, мне падаецца, яно шмат ад чаго залежыць, гэта не толькі адвыканне. О, першы ўзровень. Трошкі гатаваць навучымся. О, нават 2 ўзроўні. Як хуценькае, мне падаецца, яно заўсёды было неяк вельмі павольненька, не? Мы 2 ўзроўні ўзялі просто так. Без проблем. Можа, ўжо не столькі пальцаў парэжа пры гатоўкі. І хто так робіць? Ну, хто паеў і абассаўся? Ой, прыглядаць пастаянна. Мортимер, вітаю. У мяне тут эта подлога мокрая.
Не ждаешь помыть? І працу мне знайсці. І ў душ не ідзі. Мортімера вітай. Якраз 9 увечары. А зноў не жадаю. Ну, вы паглядзіце на яго. Можа яму да лекара? Не-не-не, гэта ўсё нормально для Сімсаў у першай частцы. Класіка. Вы думаеце, басейны яны тут не... Нам жа трубы ніяк не трэба праводзіць. Вы думаеце, басейны яны вадою напаўняюць? Адносіны у нас нешта сапсаваліся з Мортімером. Пойдем спаць. Мне падаецца, альбо Мортімер толькі што даеў тое, што мы не даелі. І сышоў. Уявіць сабе, ты такой: «О, сусед, вітаю!» Ён такой: «Заходь да мяне. Мы давай трошечкі пасварымся, я пайду спаць, а ты даеш то, што я не даю». Добре так спіць. Мы ніяк яму не можам знайсці працу, бо ён у дэпрэсіі. Яму трэба і памыцца, і паразмаўляць з кімсьці. Дам яму проста вольны час, няхай займаецца сваім настроем. О, мне падаецца, там развялося. Давай, что ты топчешь? Это так працуе. Усаки. У нас уже нормально весь сад наш. Ён літаральна увесь час уходзіць толькі на тое, каб падтрымліваць сваё існаванне. Ну, то бок нават без працы. І ты. Зноў усаки. Яму да лекара яму дакладна патрэбна. І... Це твой спрей. У туалет бягі. У туалет бягі, ты що робіш? Іди у туалет. О, у туалет, блин. Не то я натиснул. Нарешті. Телефонуй суседям. Я павінен усё гаварыць? Так, это вось сям'я гэтых. Давайте, было у нас адносіны лепей. Просто паразмаўляем. Там была опцыя цікавая. О, мне прыйшла ідэя. Карацей, мне падаецца, калі Белла была тут, быў варыянт пазваць яе ў стары горад. То бок мы не самастойна поедем у стары горад, але мы спытаем по типу свіданка. Яна жонка была чалавека, якому пофіг, дзе жонка шастае, так? Мы возьмем яе ў горад, возьмем катоў і збяжым. Як вам ідэя на свіданку? Зараз толькі адпачыць трэба і ў норму прыйсці, бо ён бясконца памірае у нас. Вітаю, чорная дракошек. Вітанушки. Так. Зараз. Ён праспіцца. Ходзіць у туалет. Мы выклікаем Беллу, каб яна прыехала сюды. Едзем з ёй у стары горад. Чапляем каточкаў. Профіт. Над ім мухі летаюць, так. Жаюся на чымсьці іншым, але... тут нават не разабрацца ўжо, ўсё так дрэнна ідзе. Ён адзін не паспявае даглядаць за хат. Ага. Над адзеннем нашай. Брудненько у нас тут, карацей. Паесці. А чаму ты бежиш есці, калі табе патрэбней больш ісці ў туалет? Вось. У нас зашмат паперак.
Ну і халера з імі. Так. Телефонуем зараз Беллі. Белла. Будь ласка, приїжджай сюди. Так, она нам нешта распаведзе. Мы пойдем у душ, покуль он там ідзе. Я ж паспею у душ сходить? Либо она зараз телепортуется сюда. Так, вось она. Ну, чего ты стоишь? Лайчина, иди. Дякую велике. Белла, у меня есть... Ось, пошли у старый город. У меня есть цудоўная идея. Можно повеситься, а тут можно утопиться. Окей. И у сенсі. Мы ее позвали, и что далей? Мы вызываем такси. Так, Белла, дякую велике. З прусаками розберися. Угу. Ось ён з'явіўся. Добра, ось ён шаттл. Давай-ка, поехали. Вось, і зараз мы можем... Так? Ах, гульня. Мы зрабілі амаль усё. Толькі мы не можем наведаць месца, дзе прадаюць жывёлак. Таму што ён не з'яўляецца па тыпу гэтай кам'юніці рэлью. Што мы можам наведаць-то? Residential. Усё residential. То бок мне літаральна трэба пабудаваць месца, дзе будуць прадаваць жывёлак самастойна зараз. Гульня, якога хера? Я магу адмовіцца ўжо тады. Разумееце зараз, якая праблема? Мне патрэбна хоць кудысьці прыехаць, каб, ну... Это ўсё рэзідэнт. Кам'юніці, ніводнага кам'юніці. Я ж так не магу выйсці з гэтага меню такім чынам. Нейкая халера. Мне падаецца, трэба проста... Ну, гэта неўдалая гульня. Ну, у сэнсе, што версія. Трэба было знайсці нешта іншае. Так, я не магу нічога зрабіць. Мне прыйдзецца зачыніць гульню і адчыніць яшчэ раз. Гэта чысцівішча. Мы ў шатлі з Беллай назаўсёды. Так, давайте... Так, захаваем перад выхадам. Я зараз яе перазапушчу. Бо там літаральна у мяне няма ніякай опцыі з гэтага выйсці. Так, у нас план. Давайте возьмем вось гэтае месца. Мы зараз зробім з гэтага рэзідэнцкую тэрыторыю. Вось гэтую. Спецыяльна, каб набываць катоў можна было. Бярем. Змяніць. Робім кам'юніці. Усё знеслі. Это комьюнити, так. Натискаем. Угу, будка няхай будзе. Поставим ее тут. Бярем такие. Крама. Где крама жывёлак? Ага. Вось яны. Добра. Тут нічого халера з ім. Няхай будзе скамейка. Няхай будзе... Не ведаю, што ты. Няхай тоже будзе. Ну, мне падаецца, я ўсё зрабіў, тое, што патрэбна. Электроніка. Такі.
Нормальный экран. Подарунки. Нечто еще подарунки. Пушечки. Не тое. Каточки 8 продаецца вось гэтая тэрыторыя, вось гэтая штука, калі я правильно разумею. Вось тут собачки няхай будуць. 2. Ну, у нас это... Мы ж усіх бярем, правильно? Каб усе задоволены былі. Так. Это ўсё не выглядае як тое, што мне патрэбна. Что это такое? А, там черепашки есть. Рыбки есть. Давайте их пересунем крышку в бок. Вось, робім карацей вось такое. Я не ведаю, ці патрэбна нейкая стойка для гэтага ўсяго, по тыпу як касавы апарат, вось гэта ўсё. Давайте зробім на ўсялякі выпадак. Бярем нейкі круты стол. Не ведаю, вось такі. Бярем электроніку, касавы апарат. И яшчэ один касавы апарат. Чаму? Да потому. Некая идея. Захавали. Что бы гэта не значило. Згодна. Мужчины и женщины... Так, почекай. Так, ёсць. У нас ёсць гэтае месца, куды мы можам прыйсці. З-за таго, што... Вау! Зараз з'явілася. Вы паглядзіце. Ну, вы паглядзіце. Так. У сэнсе play with cat. А як набыць каточка? Альбо по типу нього няма у мене грошей. Так. Беремо ось гэтага. Як мінімум. Я могу ее забрать с собой? Лоска. Я літаральна чую, як чалавек агучваў гэтых катоў. А ты што тут робіш? Саксафоніст нечакана. Не, гэта ўсё не тое. Як мне набыць кота? Не, пагуляцца з котом гэта добра. Тут і магчыма набыць. Можа, у мяне грошаў няма? Можна выправіць. Як там у нас было? Бярем. Чыняем менюшку. Роузбуд. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Ой, игрушки выпали нам неведомо откуль. У сенсе, play with cat. А набыть кота? То бок вось гэта мы набыть можем. Так, собаку мы так само набыть не можем. Рыбоньку мы можем набыть. Терки, вы это, може, дайте мне кота. Можа з-за таго, што мне грошай не хапіла і мне трэба перазайсці сюды, я не ведаю, давайте. На Вуйтбастарца адпраўляецца 500. Дзякуй вялікі. Ну, я не бачу варыянтаў. Я не магу толькі пагуляцца з катушкамі. Гульня на кожным кроке нам проста праблемы робіць. Что я повинен за этим робить? Белла, вырашай что-нибудь. Блин. У меня литерально няма ідей. Я зробив уже литерально, что мог. Так, давайте сойдем. До дома поедем.
Можа, у нас не было магчымасці за катамі ехаць раней, таму што у нас не было куды ехаць. Ну, тыпу опцыі стары горад не было, таму што не было куды ехаць літаральна. І гэта я ну, яно не працавала з-за таго, што не было. Яны спрабавалі мне сказаць, што тыпу, хлопец, у цябе няма ніякай кам'юніці хрэні, у якой можна прыехаць і нешта набыць. Зараз з'едзем, можа, другая спроба і ўсё атрымаецца. Язджай па тых справах. О, вось мы ў хаце. Телефончик. Подкажи мне, ці з'явілася? Во, глядзіце. Едем зноў. Поехали. Ніякай ежы. Ты не будешь есці, пакуль мы кота не атрымаем. Вось. Глядзіце, атрымалася. Бярем кота. Новый каточек. Кто жадае быць котом? Зараз я там чалавек з гэтым самым саксафоном. Калі вы жадаеце быць котом, браць усіх мы ўсіх возьмем. Справа хутчэй у тым, ці даем мы ім імёны альбо не. Так, Арыгана, табе жаночага каточка, так? Я же чакаю твоего пацверджання. Так, Багема. Ёсць, будзем двух котоў браць, як мінімум. Арыгана, табе жаночага альбо... О, блин. Гуня, ты што? Ты куды панеслася? Я ж нічога не націснуў. Добра. Нешта адбылося. Я не зразумеў, ці атрымалі мы кота, ці не. Давайте. Где наш галоўны герой? Ты куды падзеўся? Ён прорваўся і не набыў кота, мне падаецца зараз. Эй, не перашкаджай, дзяўчынка, ты ідзі. Так, вось, абіраем. Давайте возьмем беленькага. Так, імя я не магу даць. Вось, магу. Арыгана. Ёсць. Бярем яшчэ кота. Яшчэ у нас будзе Багема, на жаль, ружовага няма. Гэта па тыпу як сфінкс? Не? Я не разумею. Не, гэта не сфінкс. Альбо сфінкс. Ім цяжка сказаць. Белыя? Таксама белага. Добра. Ёсць. Багема. На жаль, я не упэўнена, што там сфінкс. Выглядае не упэўнена. Ёсць. Арыгана і Багема. Беленькія у нас будуць. У нас уже... Навошта нам людзі, калі у нас коты ёсць? Так, вулчара. Давай, калі ёсць пажаданні, калі ласка, гаварыце, бо я ж не ведаю, я буду по свайму. Калі вулчара, то хутчэй нешта падобнае да ваўка, так? Вось, шэранькі. Не, вось такі. Ой, мне падабаецца. Узялі. Вулчара. Бярем яшчэ. І бярем подсін. Подсін возьмем трошечки... Во, тут ёсць беленькі з шэренькімі полоскамі. І плямкі. Вось такога. Альбо якога. Притом не страчу гэта праблемы другія. Это фігня з ім. Разберемся. Тут важное зараз собрать кота. Я жадаю табе даць вось гэтага. Мне падабаецца. Подсін.
Шипіць яшчэ. Я возьму каляніцу, проці я не зусім пра які плямкі гаворка, бо ёсць вось чарапаха такі котка. Вось, добра. Усё. Дзе? Чакай. А, гэта... О, блин, гэта была вулчара. Так, я пераблытаў. Я выбачаюся, я пераблытаў. Так, вось зараз будзе куцін. Альбо не, альбо што я? Я зараз нешта нарабіў, не памятаю. Так, спыніцеся ўсе. Столькі адразу. Бярем яшчэ кота. І зараз будзе куцін. Выбачаюся. Я на вулчару ўзяў. У плямкі вось. Чарапахава. А чаму я не могу? Ну, сенсе, чаму я не могу взять? Глядите, ничего... Не, я ничего не перепутал. Я просто ничего не отбылось. Мне... Я не ведаю, альбо саксофоніст моему перашкаджае, альбо настрою аніякія, але ў мяне не атрымліваецца набыць кота до конца. Я нават не могу спыніцца слухаць гэтага саксофоніста. Какофония. Так, мне самому уже перешкаджае, але я не могу ничего зрабіць. Давайте я выберу, може, саундтрек хоть. Так. Ну, давай, калі ласка. Жадаю. Вось, нарэшце. Не, вось, усё выправілася. Добра, атрымалася. Не, мы, получается, справились. Только зараз мы вырубимся. Треба ехать додому. Котов вести назад. Пустите меня додому, я зараз помру тут. Усе коты лягуть у автобус. Саксофоніст, ты ўсё, блин, музыку зламаў. Нарэшце. Энергія падвышаецца пры гульне з каточкамі. Вітаю, Надзея. Вітаю у нашай суполцы. Нешта я чамусьці не пачуў. Можа, у мяне... Дзіўна, можа, я з гэтай какафоніяй не разабраўся, што адбываецца ўвогуле. Так. Добра, зараз галоўная каточка у нас да халеры. Куды ты паскакала? Рэгана? А, гэта багема. Яна палюе на... Багема палюе на нашых прусакоў, якія ў нас ёсць. Гэта нашыя дамашніныя прусакі. Не з'ядай іх усіх, калі ласка, адразу. Нарэшце, паспіць. Так, у нас праматваецца час. Катоў шмат, але, на жаль, рэчаў да іх пакуль што не хапае. Так, увогуле, чым яны займаюцца, як у іх. Яны галодныя ўсе. Вы што ты робіш? Ежа для катоў. Самае галоўнае. О, вось ён будынак для катоў. Ёсць такая рэч. Дзе нашая? Это можна памыць, але ж это не тое. Кармілачка. Але ж трэба шмат. Раз. Два. Тры. Хутчэй за ўсё будзе перашкаджаць. Я адзін пастаўлю, можа, тут дзе-небудзь. Трэба хату пашыраць. У нас ужо месца для катоў не хапае. Так. Альбо не, давайте телефон хутчэй перавесім. Вось сюды куды-небудзь. Так, над унітазом. І перанесем гэтую кармілку, паілку вось сюды. Я музыку ўключу зноў.
на працу ісці. Ды, блін, ви што? А як же трэба... Ці патрэбныя дадатковыя дзеянні рабіць, каб карміць? Альбо яны зараз могуць просто паесці. Выглядае, што я павінен нешта рабіць. Так, нешта у катоў энергіі не шмат. Ці я ўсё правильно раблю? Яны же могуць адпачываць тут. Давайте, можа, трэба... Не, мне падаецца, патрэбны дадатковы яшчэ дзеянні нейкія. О! Дык-дыкі па хаце пачаліся. А, каты, мне ж падаецца, вас трэба карміць вось літаральна зараз. Хары спаць. Катоў кармі. Ты доўга спаць будзеш? До нас яшчэ эль-бандиту прыйшоў. Можа, хопіць спаць? Пачынайся. Я не магу шчупнуць, бо я... О, вось. Напоўніць. Трэба ўсё гэта напоўніць. Пофіг на то, што ты там жадаеш. Накарміць катоў. Ёсць. Куды тэлефон? А, піцу заказаў. Ну, хоць штосьці. З'есці яно, там, мне падаецца, он уже разабраў ўсё нашае смецце. Ён працуе проста ў гэтай самай, сметнай фірме, карацей. Даглядае, каб у нашым смецце мы добра яго сартавалі. Так, котачкі мае. Што у вас там? Трошечкі галодныя. Але плюс-мінус яшчэ. Прыбраць туалет. Яшчэ можа набыць што-небудзь для адпачынку катам. Дзе у нас тут ёсць? Во, я жадаў велізарны дом набыць. Так, ну нам месца для стол для вархаммера ўжо не патрэбна. Таму што каты з'явіліся. Можна паставіць яго так, каб ён не замінаў вось у самым тульным месцы вось тут. Вось так. Мне падаецца, вось, ідэальнае месца, каб праход не перашкаджала. Не забівайце гаспадара. Ён тут літаральна ўжо шкодзіць свайму здароўю. Мне падаецца, яна ненармальна зачынілася. Ты можаш даглядзець яе нармальна, не? Ага, вынесці смецце трэба. Так, катушечкі. Энергія нізкая, але яны ж могуць спаць дзе заўгодна, так? Выглядае, што так. О! Лучара малайчынка. Точыць аб тачылку, а не аб мэблю. Каты, калі ласка, пусціце мяне дадому. Тут нават дзвер адчынена, што за халера? Куды ты ідзеш? А, каты, літаральна, каты не пусцілі да хаты. Таму што тут нельга падысці я ніяк. Ён блакуе вось гэтыя квадраты, і таму нельга прайсці ў хату ўнутр. Пакуль каты гуляюцца паміж сабою, я тачылку пастаўлю кудысьці ў месца, дзе яно не будзе замінаць праходу. Ось тут. Не, зараз памылку яшчэ раз зраблю. Так, тут няхай адпачывае. Калі паспіць, тады перанясем. Калі у вас ёсць жаданне быць каточкам, то нам прыйдзецца бегчы ў краму за новым. Але калі у вас ёсць жаданне, ёсць узнагарода ўсяго за 42 поінта канала, і я буду бачыць вашы нікнеймы, мне будзе легчэй назіраць. А хто жадае, хто не. Дзверы, галоўна дзверы ўсё яшчэ засталіся адчыненымі. Так. Можна абудзіць? Не, навошта набуджаць? Пагуляцца. Чого ты жадаеш? Ты жадаеш пагладзіць Лучару.
Лучара на унитазе. Окей. У туалет. Ой, в душ хоть сади. Ты уже воняешь. Есть ожидаешь? Да, блин, пицца где твоя? Обещали, что привезут. Ён хутка памрэ? Не, ўсё ў парадку. Чырвоная гэта добра. О, аргана наверх залезла і спіць там. Так, яшчэ трэба набыць больш туалетаў кацячых, бо гэта недастаткова. Гэта ненармальна. Вось. Мы поставим их где-нибудь... Нам придется поширять дом зараз. Нам литерально зараз придется поширять дом, бо места не хватает. Так, ты иди сюда. Нет. Не-не-не-не, вертай назад. Нам придется за котов снести стену. Я могу скоповать. Вот так. Коли прибрать эту стену, а як ее снести? Рука? Не рука. Не, это все не тое. Я не бачу, где прибирать. Где тут повинен быть инструмент, как прибирать стену? Шуфель? А где он? Не-не-не, это кіраваць зямлёю. Ну, по типу выше ніжэй. Это не прибирая стену саму. Я зараз подумал, может вось мне так вось патрэбна неяк. По типу... не выглядае так. Ну, вось нават, калі я пабудаваў уже эту стену, что мне за этим рабіць? Не, это рука, это прибираю. Это дах, это двери. Это вода, наш бассейн потенциально. Але мы не можем себе дозволить этого, бо мы помрем, а кто потом за котами будет доглядать? Правильно? Я не упевнений. А ну мы додали, як її прибрати. Може на праву кнопку? Ні. Блин, давайте я пошукаю в интернете. Складана гоня, блин. Як знести стену? Петрель. Ага. Я повинен був неяк до гэтага здогадацца. Добра. Тады вось так і робім. Знайшлі. Адкуль я маю грошы, зваліліся з нябёсаў. Не тая падлога. Не таго колеру. Вось таго. Я літаральна чытамі карыстаю. Таму што калі б я зарабляў грошы, тут бы часу ні на што не хапала. Наколькі памятаю, у першым сімсах амаль немагчыма выжыць у адзінку. Ну, я магу зараз блытаць, але мне такое вось наколькі я памятаю. Літаральна перажыць, пакуль хтосьці з вас павінен займацца хантай, пакуль іншы ходзіць на працу, бо інакш вы просто памрэце. Так. Красили свои стены. И внутри еще. Это докладно яно. Вось. Не яно. Пойдем-ка. Вось он. О, знаешь. Добрый колер. Гэта окно будзе ўсё нормально. Гэта плановое окно. Яно так и повинно знаходиться тут. Перакрасим стены. Да, можно к окно и перенести-то. Ой, не то я схопил. Так.
Акенца на вулічку. Акенца на усю сцену, каб назіраць за птушками. Чекайте, а ёсць такі у нас? Во, ёсць велізарная. Во, наш памер. Зараз разберемся. Во. Катиный телевизор. Готово. І яшчэ... Не. Вось оно было. Вось. Нормально. Подойдем. Це такой же прибиральный. Але у прибиральника не ходит. Так, можно перенести их сюда. Ну. Ось, перенесли. А туалеты мы поставим вось тут. Где они? Ось так, ось так и ось так. 4 кота, 4 туалета, плюс 1. Не, куди? Тебе так поставить. Покуль поставишь ось тут. Не могу подобрать там кут спить. Треба ще зробити місце для відпочинку котам. Тебе об'єднати некалькі покоїв? Ні, все в порядку. Все по плану. Так, наш зараз нас скурений мішок скончить там митися. Буде далі доглядати. Хатнюю покайовку по типу? Ну давай, чому ні? У мене ж тут зараз ще трошечки грошику прилетить. Раптовно. О! Мені потрібна покайовка. Бо я не поспіваю. Десять у годину. Окей. Добре, ось місце, де потім може відпочити, перенесемо сюди. О, на хаті може кілька коров відпочивати одразу, я так розумію, до 3. Туалет ось сюди поставимо. Телек нам не потрібно. Телек у сенсі, що коли телевізор. Там, где котам есть что поглядеть. Окно. Катезер. Угу. От специальной котиной фирмы. Пони. О, покайовка. Лена. Где ее носить? Я думал, она там пошла мыться. Не, прибираю у нас. Можно на працу пойти, а то мне этот... Прибирать... Я не ведаю, типа покайовка будет прибирать за котами. Ну, в сенсе, это... Иди с котами гуляйся. Что тут працой не робишь? Мррр. Нет, тут односины. Это интересы, односины с котами. Добре йдуть. А з нею можна порозмовляти? Так, можна. Мене Прусаков завели, каб каточком було на кого полювати. Так, це був план. Угу. Так. Все, пока я сошла? Або я ще... тут є що пробирати.
Ми літерально не поспіваємо прибирати за сміттям, яку створяємо. Поки його золотиться танк. Вітаю, Кастусь. На конто Кайокі, може хто сачить, як справи йдуть у Тоді, бо я нешта не бачив його у тютери, але ж я не поспіваю усё читати. Бо я не впевнений, як його со здоров'ям. Кастусь жадає бути котом. Ми зараз тоді поїхали за котами. Кастусь, яким котом ти жадаєш бути? Дівчинка, хлопчик. Зараз ще колір будемо обирати. Так, едем. Хлопчик, добре. Едем. Он не повеличивается? Мне подавалось повеличивается. Хлопчик. У нас тут розные есть. Он повеличивается у котов. Якого хера? Почему у нас не повеличивается? Кастусь, які більше подобається? Бо я не вельми упевнений. Я б взяв, може, зараз у нас рудого нема. Чорно-білий. Ось этого. Подойди. Добре. Так же, да. Кастусь. Есть. Поехали додому. Я не помню, а чи есть лимит на кількість людей? Почекай. Не едем додому, не зауважив. Вибачаюся, не зауважив. Дівчинка, я так розумію, так? Ну, давай, менюшка, з'являйся. Руда дівчинка. Добре. Є такі руди, руда. А є ще... Ось така. Мне подается больше нема. Альбо біла руда, ось гэта. Або після просто рудага наступная. Просто рудага наступная. Раджу. О, ось такі. О, давай. Я не переплутал. Это он? Добре. Где там ходять Клерк, Ларри, Чейді? Мені важливі справи. Я не впевнений, магчыма у перших Сімсах є ліміт на кількість людей, ну, істоту сім'ї. Так. Ашен. Вин. Есть. Кликла. Спасибо. Чё?
можна ўсёй сваёй ватагай вяртацца зноў. Гэта мой легіён. Я Аве Энгрі Ралев. Цезар гэтай хаты. А гэта мой легіён каточкаў. Глядзіце. Зараз яны, калі прыедзе гэты кэб, ну, наш аўтобус, увесь легіён пабяжыць да яго. А, пачакайце-ка, не. Мы увесь легіён разбяжаўся, так? Так, вось бегае па ўсёй тэрыторыі. Усім легіён напасці на саксафаніста. Дзе наш аўтобус? Там хутка ўжо месца ў аўтобусе пачне скончвацца. Ну, я ж патэлефанаваў. А, вось ён заявіўся. Тэлепартаваўся. Сабака, не гуляй. О, пабеглі, глядзіце. Пухнатыя. Жжж. Куды вы збягаеце? Вяртайцеся назад. Каты. Вось, атрымалася. Так, можна паспяць час. Заехалі, вярталіся дадому. Зараз мы ўсё роўна вырубацца будзем. Гэта значыць, што мне падаецца, што гэтага хопіць, то бок, я дадам можа яшчэ адно месца, дзе паесці. Вось тут. Мне падаецца, яшчэ была магчымасць нейк па тыпу дакупіць яшчэ. Ну добра. Не бачу. Адна будзем самастойна. Ось так. Добра. Так, пакаёўка будзе прабіраць за катамі таксама. У нашага ёсць крышачку моманту, каб паесці і не памерэць. О! Мне падаецца, у хату яшчэ патрэбна некалькі ўваходаў дадаць, бо каты не могуць зайсці ўсёй талпою праз адні дзверы. Ім прыходзіцца ўсю хату абыходзіць. Усё ж таки, мне ёсць падазрэнне, што гэта будзе апошні слот на катоў. Вось гэта, ну, які застаўся. Бо нешта я не памятаю, каб можна было гэта скроліць. Ёсць. Цікава, як адносіны ў катоў увогуле. У іх там ёсць розныя... У іх жа таксама ёсць свае ўнутраныя адносіны. А час у іх да халеры? Ну, прыкладна аднолькава, нічога такога не вылучаецца. Але мне падаецца, гэта проста з цягам часу зменіцца. Пачакайце-ка, як... А! Самыя выбітныя адносіны гэта у вулчары з баемай. Я ж уже праспаў. Усё, энергія поўная. Чаму спім? Давай, на пад'ём. Трэба карміць катоў. Трэба цацак. Ці ёсць такое? Я не памятаю. Ёсць нейкі вось месца для адпачынку. Можна гэта для сабак учаць усё.
Гэта ўзнагароды розныя для жывёл, гэта каб зданейка. Гэта тэрарыум увогуле, птушку, каб яны сажралі, ну... Больше птушак, каб яны сажралі. Хомяк. Каб яны сажралі. І ўсё. І рыбкі. Каб яны сажралі. Ну, я не бачу цацак. Мне падаецца, няма, можа у наступнай частцы дадалі. Давай садоўніка, ну... Так, нехта ж павінен прыглядаць, бо мы ўжо не паспяваем, Міхаліч. Так, ежа ў іх там ёсць? Не, ежа ў іх скончваецца, так, трэба... Напаўняй. Працуй, чалавек. А пасля гэтага сервіс... Нехта павінен даглядзець нашым падочкам. Хорошая катина ежи. Какие еще там есть? У нас доглядеть еще можно. Так, сервисы. Полиция, кейтеринг. Кейтеринг рушить добро. Але ж не. Піцу. Я думаў навучыць нашага трошкі самому гатаваць, каб ён эфектыўна і шмат і смачна гатаваў. Але трохі часу зараз не хапае. Я аднаго не разумею. А чаму настрой не падвышаецца, калі з катамі гуляць? Альбо я просто давно не гуляўся з імі. Кастусь, мы з тобой пагуляемся, як толькі поедзем. Пачакаем. Няхай паясі. Бо памрэ. Што, зноў абассаўся? А, не, гэта просто проліў ваду. Жэрці хамякоў? Давай. Где там хомяк? Где там наши столы? О, не, я могу просто поставить, набыть хомяка и поставить его на кухонном столе. Где хомяк? Мне пытается в это повинно быть. Альбо не. Вось тут было. Для хомяка, вось. Во, ёсць. Все. Я там не бачу яго толькі. Наблизить яшчэ я не могу. Давайте его покормим, каб ён было чым покормить котов. Вось там яго трошки бачна. Пікселів може 5. Ну добре, не 5, трошки больше, але все равно там смешно. Так. Весело. Я задоволен, что тебе подобается. Але ж чому ти, коли з котами гуляєшся, тобі не весело? Лучше опусти хомяка. З котами гуляйся. Богема и Органа нечто задумали. Галоўнае, наш Цезар, ён нешта забіў, карацей. Коты круто. Ну, может, погуляйся ты. Ну, что ты робишь? Не подвышая, лiterально. Это не подвышая настрой. І гэта не па тыпу пагуляцца з катамі, ён іх просто гладзіць. І гэта настрой не падушае, як такое магчыма? Кастусь. Не, на жаль, гэта не тое карміць. Я спадзяюся, каты самі разбяруцца з тым, што рабіць гэтым. Дзе там наш этот гарденер? Я так разумею, нам літаральна прыйдзецца перасадзіць усё. Альбо ён прыйдзе толькі заўтра. Где он?
Гарденер. Так, яго няма ў спісе зараз. Можа днём несці? Хто рабіў гэтую гульню? EA Games. Але калі дакладна, то Maxis падраздзел я іх. Яны просто не разбирались. Мне падаецца... Что заявилось сейчас? Там справа снизу камера. Это же наш садовник пришел, альбо что? Так. Во, будет зараз с нашими рослинками доглядать. Ну вы глядите, ён гладить каточка и фан не подвышается. Что за херня? Як это працуе? Нават социальные адносіны не подвышаются. Блин, ну сенси не подвышаются. А, вось, не, social подвышается. Ну хоть штосьці. Ну тады прыйдзецца даваць нешта, нейкую рэч яшчэ, каб нам сумна не было. Напрыклад, вось гэтую аўдыёсістэму. Не. Давайте нешта поменш месца займае. Бо ўсё астатняе на катоў пойдзе. Ён павінен стаяць на чымсьці. Во, ідэальна. Space Invaders. Разумееце, калі ён гуляецца з хамяком, фан падвышаецца. З катамі не. Гэта як гэта працуе? Ну, придется автоматом користаться, как бы тут это зусім не ряснулись. Добро так гуляю. Херачить по аппарату. Ну что, почувать будешь здесь? О, кто тут пришел? Орегано пришла. Ты погладить кого собрался? Нікого, пайшоў до хамяка, забіў. Мы ў дэпрэсіі, чамусьці. У нас шмат катоў, а мы ў дэпрэсіі. Што за херня? Як гэта працуе? Атэль хоча. Давай набудзем нейкі. Самый таненький. Ось тут. Перед окном просто вось тут будем отпочивать и сидеть и глядеть и думать про Римскую империю. Возьми книгу. Читай. Почитай книгу. Свой фан подвысишь одночасово и отпочнешь. Почитай книгу про Римскую империю хоть. Катошка няма мебель для кіптиков. Почекай, я что прибрал? Давайте поназираем яку катошку. У катошку, насамрэч, мне падаецца, у катошку ўсё ідэальна. Ну, у катошку ўсё добра. Ой, для кіптюркаў ёсць месца. Ім хапае, насамрэч, адзінай чамусьці. Хаця іх павінна быць, ну, нармальна так. Некалькі раскідана. Я разумеешь, из людей разбираются, ну. Ну, хоть з дэпрэсіі. Гэта кніга і гэтай фаталь нас выцягнуў з дэпрэсіі. Блин, якая прикалдасная рэч. Ну, то бок, просто гледзячы гульня, у яе нету няма амаль, ну, гэтай 3D, які ёсць. Ён сапраўдны 3D, але ён шмат чаго не цягне. То бок, як вы разумелі, спецыяльна для гэтага і абмежаванне наколькі. То бок, усе астатнія прадметы, акрамя нашага галоўнага героя, яны, ну, і персонажай, яны не 3D-шныя. То бок, маляваць шмат не патрэбна. Ну, каб просто не нагружаць гульню. Вось, але ж магчымасць, ну, то бок яны пралічылі ўсе моманты ў анімацыях, дзе павінен каточак заскочыць на якую платформу, каб на ёй адпачыць.
Гроші скончуються? О, ні. Що ж я буду робити? У меня вылетело с головы. А, ось. Не, мы може у нейкі пэўны момант і на працу пойдзем, але пакуль не. Не. Мы не вытягиваем просто літаральнае існаванне сваё. Так. Ну, можа, калі... Давайте, можа... Ёсць нейкі сервіс, які дапаможа нам знайсці працу? Не, няма такого. Так, книжку почитали. Уже и спать, магчыма. Хомяка яшчэ не з'елі. Осторожно, Куцін, амаль упала з катадома. Ночные тыгдыки. Котам увогуле пофиг, день, ночь. Трррр. А, ну гэта ж старая гуня, тут тыктока яшчэ няма. Ну, з каточкамі вось. Што ей патрэбна было? Зноў русакі. Што они тут робяць? Кулі яны ўзяліся? Это из-за того, что мы не прибираем за каточками, так? Глядите, у нас невеличкая проблема. Мы не... А, мы устали, так? И мы не можем выбраться отсюда. Усё. Ашин нас никуда не пушае. Прибрать туалеты? А, не. Потому что что? Потому что каточек ожидает, как бы, нечто поспытать у нас. И все. Что я там спробовал робить? Зноў треба робить. Сам себе режиссер. Ну, блин. Не ведаю. Я спробовал дотелефоноваться, таких не бачу. Каб обслуговувати 6 котов, тебе потрібно обслуговувати ще 2 працовники, так? Літерально. Літерально я. Это ж ми ще на працу не пішли. Так, ми зараз тут. Який клін? Это, в туалет беги, придурок. Ну, зрозуміло, поспел в туалет. Ага, обоссался тут. Прибирай за собой. И телефон уже. И что ты будешь робить? А? Нам... Вау! У нас заняли грошей 3 года тому, не хтось із сяброў. І зараз він вертає гэтай гроші, 950. Неплохо. Гульнявыя жыты. Тише я зробив музику, бо я на нечто було заголосно. Може ще навіть. Адаптований трек такий. Тільки одно мене вантажить. Які нахрен чипси? Можеш собі нормальну їжу зробити? Мне подается, как мы просто нормально могли існувати, нам душевая кабина потрібно заменить на нечто нормальное. Так, где там больше крутая? Некая ось такая, наприклад. Бо хуткость гігієни, ну, то бок яно економить шмат часу усё. Нам.
комфорт можно за это атрымаць. Блин, может это неблагі варыянт. Але у нас месца тут няма. Трэба пераносіць сцяну. Тут літаральна сцяна перашкаджае. Не, зараз вось так зробім. Туалет вось сюды. Джакузи сюды. Не, ладно, добре, не джакузи. Давайте вось это. Можно. Вось так. Альбо так патрэбна, не ўпэўнена. Поставілі. Туалет таксама заменім на нешта лепей. Бо я літаральна ўплываю, вельмі тупо. А мы лічылі, што Заландар быў выжывачом. Так, складанасць гулін пачатку нулявых. Цікава, мы атрымліваем сошал толькі за то, што просто стаім у пакоі, дзе шмат катоў. Кайфы. Блин, ты не наклал ежи? Як ты посмел? Добра. Амаль покормили ўсіх катоў. І вось і палова дня прайшла. Пакарміў катоў з раніцы і ўсё. Это уже саундтрек з вакацыі, мне падаецца, прайшоў. Так. А калі мы сабе будзем шукаць працу, што у нас там? Не будешь шукаць працу, ты адшмурэў. Вучыся тады гатаваць ежу. Дэпрэсіўны ты наш. Катоў гладзь. Ага, яшчэ і дэпрэсіўны, каб вучыцца. Ну, хоць з катамі гуляйся. Хоць штось карысна робіць. Ён стаміўся. Так ён паўдні, блин, корміць катоў. Занеси. Давай просто книгу почитаем хоть. Заплатили грошы пакаёўцы. І страцілі амаль усе грошы. Не, добра, не усе. Но у нас грошы улетаюць так сабе. Нормально. Цікава, ці прилетять мне страйки за гэтай песні з гульні? Бо штосьці там было такое, што за саму... у The Long Dark літаральна уступ, калі інтра ідзе, музыка там гуляе, вось яна грае. За эту музыку там пролетае воды, выключаюцца. Ну, и что ты будешь робить? Чего ты стоишь? Кого чекаешь? Збираешься гладить оригану, якая спить? Ты отшмурил? Передумал, добро. Давайте повучимся еще готовить ежу, а то это займает шмат часу, и мы не наедаемся нормально. Добра, яшчэ адзін атрымалі ўзровень. Трэці ўзровень гатоў. Наступную уже вообще не поспею, давай спыняйся. Стал счастливее. Я скажу так. Самое приколдесное, что мне спадабалася, калі ён просто стаяў у пакоі, і каты каля яго гуляліся, і ён тады атрымліваў сацыялачку. Адзінае, што тупое, гэта ён бясконца забываецца хадзіць у туалет.
і абасцываецца. Салат Цезар нехай робіць. Зараз ён тут пагуляецца. А ці ў меня ёсць? Мне падаецца, не было такога, гэта толькі ў другой частцы дадалі, калі ты абіраеш, што дакладна ты жадаеш зрабіць. Ты хамяка даўно карміў? Мне падаецца, дня 3 ён сам па сабе там. Ну добра, гуляйся. Люпачу. Поджигай камин. Камин у нас тут стоит. Николнутый. Хата одразу з ним шла. Во, пригожусь. Покорми хоть хомяка. Котам отдать не отрымливается хоть так. Атрымоўваюцца, калі ёй каты, то можна не кантаваць, як у жыцці. Угу. Я адзін з такіх людзей. Не, пажарнікі неяк самі, няхай. Пажарнікі катоў кармілі, каб прыязджаць катоў гладзіць, а? Самае складанае будзе у выніку... Калі адбудзецца пажар, самае складанае будзе схапіць усіх катоў і збегчы, бо 6 катоў. Блі-бі-бі-ді. Бля-ді-ді-ді. Ді-ді-ді-ді. Ореда. Можа, есці жадаеш, не? Пажарныя каты? А вы умеете? Колькі у вас досвід? Паляванне ёсць. Паслухмянасць і розныя трукі. Мне падаецца, не. Мне падаецца, яны не пажарнікі. Ты ўсё яшчэ галодны? Ты прыгатаваў сабе? Ты ж там да халеры ж нагатаваў. Каму ўсё яшчэ галодны? Не халеры тебе трэба есці? Вось зараз мы паелі, хоць не галодныя. Туалет і памыйся. Глісты ў яго. Так. А наш садоўнік усё па тыпу адзін раз прыйшла і хопіць. Бо мы літаральна не паспеем. Вось літаральна, каб проста даглядаць за сваім садочкам, мы дакладна не паспеем. Смешно так один за одним глядите. Не падаецца, альбо іх шыйнік выцягнуты. Ён трошечки як жирафы. Калі вы зараз былі. Я, на жаль, наблізіць больш не магу. Для вас лепей трошечки бачна. Цікаво, у одного кота знизився настрой, другого піднявся. Зараз вони знову будуть... Ні, не роблять так більше. Так, у нас плюс-мінус яшчэ настрой йо. Давай хоць паглядзім, што ў гэтай газеце сёння. Уже нейкая праца ёсць нормальная. А не толькі красці рэчы. Паліцэйскія, 240 у дзень, але трэба шмат працаваць.
Сколько? А, не, нормально, 6 годин. А. Блин, можу взять. Я бы, може, брав лепей нейкую працу, якая з ежай звязана. Было бы... Ну, блин, неблаго. Можно для котов зараблять. Один это что треба ўжо ісці спаць, бо там у нас пад'ём о 12. Айцішнікаў яшчэ не існуе так. Айцішнікаў придумали, так будут где-то часы другим. А ударенку увогуле 20-м только. Даже это не існувало. Коціни вулчара зараз один за одним гуляються. І коціні сподобалося. Тому в гэты момент ляжем храпім. Ну, цудоўнае ж месца. Усё, ідэальная хата. Так мне падаецца, для прафесіі гэтага нашай працы... А, ну пакуль што хутчэй за ўсё нічога не патрэбна. Тыпу ведаць. Трэніроўкі нейкія праходзяць. Для тренировок же нам потрібні некие там прилады, так разумею. Рекреація. Я ось не ведаю. Ну ось тренажерка. Угу, так, тут можно тренироваться. Это активность. Я так разумею, што ўсё гэта нельга. Ну то бок вось адзінае, што мы можам выкарыстаць, каб падвучыць, як это, трэніравацца. Куды яго паставіць? На вуліцу. Няхай на вуліцы будзе. І яшчэ басейн. Будзем тапіць яго ў басейне, альбо не будзем? Мы той, хто ў офісе будзе сядзець, так? Мы на выклікі рожся адказваць. А мне патрэбны будильник тут? Я вось толькі зараз зразумеў. Мне ж патрэбны будильник. Я не блытаю. Мы ж так праспім. Дадатковыя. Ну вось гэтае нам патрэбна. Ну гэта што так. Я іншых і не бачу. Это што за гукі? Гэта музыка, хутчэй за ўсё з вакацыі. Давайте я, можа, ў пачатак плейліста пастаўлю, бо там больш такая стандартная. Так, а ты ж могуць лавіць гэтых самых злодзеяў, а мы просто будзем сядзець. Назіраць, як наш легіён знішчае злодзеяў. Так, ну можа пачынайся. Купіць, храпець. Мы не можем нам выставить нашу эту годинник наш. Ось, мы зараз можем. Оп. Есть. Можно будет на працу подняться. Кастуй жадаю уваги. Пришли поскардиться. Машина зараз прийде за нами, але мне справедливо, ми зараз сісти не зможемо. Бо правда у тим, що каб сісти, то нам потрібно обвести кота. Як ми кота там будемо? Open up for BI. Так. Вы глядите, нас обклали котами, мы зараз не выйдем. Мы просто не опынимся на праце.
Усё, как кабзда, будем сидеть у хаце. Давайте, не зараз здалеку. Машина повинна приехать праз 10 хвилин, ну, по типу секунд, литерально, по гульнявому часу. Вось, зараз она повинна приезжать. Вось она телепортнулась от нас. Давай на працу. Ты нават перапранацца не будешь? Ты ачмурэў? Ты пойдзеш на працу альбо не сёння? Што робіш? Ты якія аўтаматы? Што? Чаму ты стаіш тут? А, ўсё, перапрануўся і пайшоў. Добра, просто машына хутка з'едзе, яна там недоўга стаіць. Бо было бы дзіўна, яна выходзіць машына, яна ў гэты момант з'язджае такая. Ну ўсё, час прайшоў. Мы на працы і час хутенька мотаецца. Усё, мы там уже прыехалі, альбо што? Я неяк не разумею, па тыпу праца як паказваецца як паскорана, але не паскорана. О, усё, пайшло. Все коты голодно не будут, бо одразу після праці нам треба буде покормити котов усіх. Оп, заробили грошей. Коты, у меня для вас есть ежа. Збег на работу, не так, как котов кормить. Ну, не отказано в угле. Заполняю наши мисочки. А потом выключим еще раз, как нам доглядели наших... У нас нават нема такого варианта? Ну, добро. Это садовника, бо мне падаецца, ён прыходзіць просто раз у некаторы час, то бок не заўсёды кожны дзень, раз адразу тады. Мухі над хомяком? Дзе там наш хомяк? Яшчэ жывы. Ну давай, прибирайся уже. Табе сумно? Ну, блин. А что зрабіць? Злодею ловить не весело, так? Подумай за это мне что. О, кота погладить пошел. Под чимся корыстным займется. Телевизор набыть? Давайте. Где оно? Телевизор, электроника. Вось. Ось так. Ну, правильно. Телевизор есть, он пошел кота гладить. Ой, зараз переключился. Офицер Лев почуває після праці. Як кот, як справа. Так. Хомяк ще живий, треба доглядіти. Ці не помер. Таким чином, у нас, в принципі, є гроші навіть з такою працею на той, каб покаюку усе ще тримати і навіть щитами не користатися. На апошні гроші, мені падається, треба купляти эту машину, яка миє. Ось її. Їх треба особисто набивати. Так, ти йдеш сюди. Ось. Бо ми не поспіваємо. Нам літерально кожний крок страчений, гэта проблема. Что вот на земле? Прибрать? Давай приберем. Комочек шерсти? Або что это?
Мабуть, телевізор виключу. Виключи телевізор. Малайчина. Перешкоджаю. Ці є у нас потребування у праці нейкі? Не виглядає, я не упевнений, ці потреби нешта. Не той, як шмат. Нічого не потрібно. Тайм-менеджмент. Ну, блін, тут доглядаю за усіми котами, я ще не помри сам. Ух, виживач. Симулятор життя. А у нас не тільки шмат часу. Ми зараз ось їжу поїдемо, їсти спати треба, бо нам на працю вставати о 11 вночі. Щоб бути полісменом, треба 6 котов. Легіон котов. Бойових котов. Охотничих. Ви чуєте їх? Злые. Ух. Порвуть кого завгодно. Ну і ще мухи. Ну, на мухи не звертати уваги. Мухи — это частка, скажем так, упригожування хати. Насамрэч доволі добра ўжо готовим. Ну что, у нас не застаецца нічога, акрамя як пайсці спаць, бо мы можем не паспець выспацца. Ты яшчэ медведь не прыходзіў. І стрэльбу... Не, стрэльбу нам на працу можа выдавіць. Я нават не заўважыў, як хутка праляцеў час. Вы ведаеце, я не... апошнія 3 гадзіны просто... Стрым уже амаль 3 гадзіны, я зараз гэта зразумеў. Я просто нават не зразумеў гэтага. У мяне адчуванне, што мы першую гадзіну толькі гуляемся. А ты ўсё ў парадку? Усё ў парадку. Нас не выпусціць, як звычайна. Можеш уставаць, добрай раніцы. Да уже подамайся, что ты там. Помыйся хоть. И поешь. Мы здобыли котов. Я не упомню, на якой гадзіне мы здобыли котов, але літаральна мы паўстрыма дзесьці спрабавалі зразумець, як гэта працуе. Это то яшчэ выпрабаванне аказалася. Як же дзіўна я начну. Ён як зомбі устае, прыкладна як я з раніцы такі. Як бы так устаць з ложкой, я как бы не забіцца. Галоўным это дасягнута. Не, я лічу, што удала. У нас атрымалася тое, што хацелася, і нават больш. Трошки паскорым. Цікава, ось я не пам'ятаю, як працує кар'єра у перших Сімсах. Може, нам потрібно некілька разів приїхати на працю? Я не знаю, що нечто зелененьке. Ага, просто добрий настрой. Угу. Ну, тобто, у нас мы неплохо працуем, с добрым настроем переходить на працу, мы отрымаем повышение. И не померли. Это чмуренное досягнение. Як у котов справа. Угу, ну все добро. Так, у іх все цудоўна. Што, у котов все добро. Кастусь, нешта не размаўляе з астатнімі. А, я не могу нават казаць Кастусю, што б ён рабіў. Угу, окей. Машина проедет праз гадзіну. Ну, с таким добрым настроем мы и повышение такутенько отрымаем. Оп, есть. Машина это где? Здесь сегодня появится. Вот интроверт.
Не, все добре. Хто там телефонує вже? Мені подається, ми не поспіємо відказати. Не поспели, ты глядите, я куйка побег. Кто там? Номер 3 вельми важный в вашем житті. Что? У меня 6 котов. Это в 2 раза больше, чем 3. Вы неправильно лечите. Пранкеры, ну ось, нечто такое. Заехали на працу, еще котов все добро. Так. Ты такой, только так. И мне подается, я забылся покормить хомяка. Когда он не помер, хомяк? Проберем. Покормим хомяка зараз. А, тут закладно помре. Я различил, что хомяка яны з'едуть. Так, приберу яшчэ. А калі пастеліць дыванік вось тут? Ці будзе ўсё яшчэ вада, альбо гэта не так працуе? Где там у нас? Упрыгожванне. Дэкарацыі, дываннікі. О, дыванік мядзедзя, альбо тыгра. Не, гэта не тое, што я меў на увазе. Не. Можна, калі ласка, нейкі дыванік такі? Не, резиновый. Гумовый. Не могу покласть диваник, там фонтан поставить тут. Не, хорошо, у нас просто нема уже на это все. Хомяк отмаўляется быть съеденным. Я не ведаю, я его пытал, я не згоден. У нас, видите, чего еще не хапаем. Место, где можно почистить зубы, мне подается. Давайте рукомойник некий поставим. Ось тут. І яшчэ там было есці вось такое. Вось. Дырачка. А какие опции есть? Так, можно почистить зубы. И у нас еще есть трошки часу. Чекайте, так, мы уже попрацавали, то бок у нас увесь день напереде. Все в порядку. Откуда это взялось? Тут у нас кот на это самое написал. Чему? А тому, что у нас не прибраны ни холеры домики. Не домики, это туалеты. Яго спробовали з'їсти усі коти, Цезар, хатня працовниця, навіть сам хомяк спробував собі з'їсти, жадно здолів. Хомяк такий, это не меня заперли тут с вами. Это вас тут заперли за мною. Хомяк берсерк. Где покаёвка? Ну, зараз нам приходится самостойно это все выносить. Мы же не поспеем так. У нас літаральна кожна хвилина потрібна. А гэта хто? Вось яшчэ. У нас літаральна не хапае месца, каб... Ну, трэба прыбіраць гэтыя дамы. Не дамы, блин, я не ведаю, чаму іх дамамі называю. Туалеты. Мо грошай не хапае на не, павінна хапаць. Яна за дзень 10 займае 70-80 мільёнаў. У нас 240. Зараз я яшчэ погляджу. Так, яна павінна прайсці. Яна просто праз гадзінку павінна прайсці 200.
фанат маці, паспрабуем выцягнуць гэта неяк без пакаёўкі. Тут пакаёўкі няма, тут не ачуняў яшчэ. Блін, шкада. Чакаем Тодді з выхадам у форме пакаёўкі. Я ўжо месяц чакаю. Нават больш, я ўжо не ведаю нават. Як? Сусуль. Як? Усім білотвічом чекаємо. Угу. А, у нас нечто пришло по почте. Давайте завернем. Ага, мы грошики повинны комусь заплатить. Пу-пу-пум. Колькі грошиков мы повинны? Рахунки так. Я различил на нечто доброе. Ну куди ти по рахунки покладеш? Я вирішив, я одразу їх у сметницю просто десь. О, у нас тут цілий набор їх. Ви поглядите. Ага. Скільки я повинен? Так. Где там? Там грошики дослали. Не халеры яны жадаюць. Я вот не ведаю, чаму вось гэты новы 450 сімалёнаў. Яны там не ачмурылі. Я столькі не зарабляю. Это за котов, может, такая столько додали? Потому что там раптовно по типу 200, 250, и потом такие 450. Як перевести гроші Сімсону на свою картку. Каб я ведаў. А ты, вы не даеце до рахункаў дайсці. Мне там яшчэ аплаціць патрэбна. Мяне ж потом з падатковай з'едуць. Это ночью сидели у телекраме. Так я, блин, отрубил телек на ночь, каб яны не лазили, як у апошні раз, блин. Накупить всякого. Оп, перешкодили ее литерально. Она литерально оборонила смети, пока мы обыходили ее. Так, мне падаецца, мы нават паспеем усё аплаціць. Можа трошечки пагуляцца з котамі. Тут не дай прайсці. Коты ў іншай нядзелі коты вяршыні круткі круцілі. Блин. У гэтым самым Monster Hunter коты гатуюць ежу. Чаму рэальная анімацыя там? Так, я гляджу на гадзіннік, але мы насамрэч хутка будзем скончваць. Я можа яшчэ хвілінак 5 пасяджу і на гэтым будзем ужо ўсё. Я жадаў рабіць нейкія высновы пасля кожнай, ну, у канцы кожнай гульні пятнічнага стрыма. Асабісці, калі я не гуляў у яе, гэта было бы самае добрае. Я нават забыўся, мне падаецца, у папярэдні раз гэта зрабіць. Дык вось, наконт Сімсаў. Я памятаю, гэта былі мои першыя Сімсы, якія я гуляў, і яны наступныя выйшлі, ну, там нармальна так, некалькі гадоў пазней. І я буду зараз параўноўваць тыя адчуванні, як яно было раней і як зараз. Я іх прыкладна такімі і памятаю. Таму для мяне ніякай вялікай розніцы няма. Я памятаю, што другія зрабілі вялікі крок. Там амаль усё, што было не вельмі прыемна працавала ў другой частцы. У першай частцы яно было палепшана, і ўсё ж такі другія Сімсаны ўжо Сімсаны, якія Сімсаны? Сімсы ў поўным 3D, так што, ну, там вялікая вельмі розніца. Але
у другіх сімсаў, наколькі памятаю, жывёл дадалі пазней у DLC, так же як у першай частцы. То бок у пэўны момант быў такі зазор, калі ты можаш мець жывёлак, але толькі ў першай частцы. Ось такое вось было абмежаванне. Я скажу, што састарэла яна толькі, скажем так, у тэхнічным плане. Ну, геймплей застаўся прыкладна такі ж. Недахопы ёсць, ну, у сэнсе, што тут движок не дазваляе, напрыклад, некаторыя рэчы рабіць простыя персонажам, але ж гэта для свайго часу ачмурэць, якія магчымасці ў гульне. Усё адразу. Было. Я не здзіўлены, што яна тады выбухнула і ўсё яшчэ працягвае існаваць. Это зусім не дзіўна. Вы бачыце, гэта там што? Шанвінг, ты што там робіш з маімі кветачкамі? Гэта... Я палічыў, што гэта камочак шэрсці, а гэта нам адна з котачак прынесла гэта самае. Мыш. Пацучка нейкага, альбо мыш. Зараз Sims гэта больш падлога для астатніх DLC. Так, я нават не ўяўляю сабе па тыпу... Ну, блин, у мяне было жаданне пагуляць у 4-х Sims у пэўны момант, я не памятаю, некалькі гадоў таму. І я не гуляў у 4-х Sims. Я не ведаю, ну, я тады не ведаў па тыпу, што усталёўваць, што па тыпу патрэбна. І глядзіш, і у цябе гэтых DLC просто тысячы, іх там 2000 даляраў на ўсе DLC, нешта такое. Ачмурэць. Я той чалавек, у якога ёсць амаль усе DLC ў Stellaris, то бок, ну, для мяне гэта было занадта, нават для мяне. Ага, я разумею, аб кім гаворка нават дойдзем. Бо гэта кабзда. І нават яшчэ ведаеце яшчэ што? Калі вы ўсталюеце усе моды, я тады вырашыў, што я зараз рэальна абрубіцца, трэба ісці спаць. Калі усталяваць усе моды, гульня будзе тармазіць проста жесть. Я не ведаю, які павінны быць самалёт у вас, касмічны камп'ютар, каб ён цягнуў Сімсаў з усімі модамі адразу. Stellaris па кругу набліжаецца да Сімсаў. Яны хаця бы Stellaris хоць увялі пас, па тыпу ты набываеш пас і атрымліваеш падпіску, у якой ты атрымліваеш усе DLC. Я не набываў, але гэта нармальная сістэма для гэтага. Вось і паспалі. Гэта, можа я, выбачаюся, можа я блытаю зараз трэцюю, чацвёртую? Я памятаю, што з нейкай была такая праблема, што яна проста ўжо памірала, калі ты усталёўваеш усе. Можа гэта была трэцяя? Насамрэч, можа так. Бо я просто паспрабаваў на гэтым кампе усталяваць энная колькасць гадоў таму, і ўсё, мне комп просто сказаў: не, до відзення, выбачайце, сёння не пабачымся. Так. У каточка ўсё добра. Вось у каго? У каточка ўсё добра. Так, давайте, насамрэч, я літаральна не заўважу, як гэтай гадзіны праляцелі вельмі хуценька, але мне ўжо трэба скончваць. Давайте-ка я пагляджу, хто ў нас што стрыміць, і перадам вас далей. А мы працягнем, магчыма, будуць раптоўныя стрымы ў выходныя, потому што мне трэба будзе праверыць новы камп'ютар. Вось, і я буду жадаю ўсё перанесці за гэтай выходнай па магчымасці. А пераносіць мне даволі шмат. Хацелася б, каб у мяне была магчымасць яшчэ на паузу паставлю, каб не прапусціць. Захаваемся, калі будзе яшчэ стрым. Працягнем, можа, з гэтай сям'і, альбо новую створым. Так. Хто у нас чым займаецца? Лепу зараз стрыміць у God of War 3 ремастер. Nine Ravens зараз малюе мышапавукоў. Ён па пятніцах звычайна інтэрактыва малюе, то бок можна замовіць нейкую, заказаць нейкі малюнак. І куткі зараз стрымяць Аооні. Я не ўпэўнены, што гэта за яно. Зараз зірну. Я нават не ведаю. Мне падаецца, гэта нейкі хорар нават. Не ўпэўнены. Добра.
Хто у нас яшчэ? Малаток зараз гуляе у Fallout. А давайте наведаемся да малатка сёння. Давайте да малатка сёння. Я не помню, гэта ён у першы? Так, ён у першы Fallout гуляе. Дакладна ляцім да яго. Жадаю вам добрай нядзелі. Не толькі нядзелі, а яшчэ і суботы. Добрых вам выходных. І можа побачымся на гэтых выходных, бо я буду пераносіць усё і паспрабую запусціць нейкі стрым, каб праверыць, што ўсё працуе. Ад мяне што перадаць, я сам з вами пралячу. Вайна ніколі не змяняецца, вось гэта можна перадаць, калі што. Добрага вечара.